Вітаночки. Так. Мне здаецца, вы і музыку не чулі. Знянацкага асэнсавання. Вось цяпер вы яе чуеце. Божа, ну то бок увесь гэты час было нічога не чутно. Упсі. Выбачаюся дуже. Блін, а я думала, ви тут класна сядзіце і разам са мной вайбіце пад песню з Phantom Liberty. Ну добра, я яе тады ў чэргу пастаўлю зноwu, таму што я яе вельмі люблю і паколькі вы на маім стрыме, вы вымушаныя слухаць песні, якія мне падабаюцца з кіберпанку. Так, дзе там моя чарга песняў? Гэта, дарэчы, зараз грае песні не з кіберпанку, але яна мне таксама дуже падабаецца. Вітаначкі, вітаначкі Рона, вітаначкі Робін Гоген. Вось вам кайфы просто на песню, на фон. Божахна, я такая счастлівая, я разумею. Я разумею, што... Вітаначкі Арыгана. Карацей, я разумею, што мне здаецца, магчыма, ёсць людзі, якім дакучыў кіберпанк і мае стрымы па кіберпанку, але шчыра кажучы, не гледзячы на тое, што я пастрыміла, я не памятаю, у мяне амаль 20 стрымоў па кіберпанку ўжо. Божахна, я такая счастлівая, што у меня з'явілася знову нагода запусціць кіберпанк. Ой, я просто не магу. Я такая радая, просто самая задаволеная котка ў гэтым свеце. Вы просто не ўяўляеце. Вітаначкі-то. Курысу, божухна! Дзякуй вялікі, Курыса, за тое, што застаешся ў кацінай сям'і ўжо 4 месяцы. Мур-мур-мур. Дзякуй вялікі. Мне нават цяпер не ёмка. Трэба было, калі б я ведала, што ты прыйдзеш Курысу, то я б, напэўна, косплей Люсі апранула, а то Люся, а то неяк нават не ёмка, што такая недастаткова апранулася пад такую нагоду, божухна. Як чалавек, які не вытрымаў, пачаў трэцяе праходжанне Baldur's Gate, разумею. Я вось, дарэчы, я чалавек, які вельмі рэдка перапраходзіць гульні, але я думаю, што кіберпанк будзе адной з гульняў, які я перапрайду. Я просто... Я не магу. Я рэальна, я цяпер... Я прызнаюся хаця б сама сабе і вам, што, капец, я ўжо абсалютна закахана ў кіберпанк, і нават калі ён пасля гэтага абнаўлення будзе працаваць як гаўно, ўсё адно буду яго любіць як Skyrim. Да, дарэчы, я хацела паказаць Алечку, дзякуй вялікі, што нагадала. Ой, дзякуй, Курысь. Вось, пані. Вось яна, гэтая пані. Sisters, карацей. Мы амаль што сяструнькі. Міні-багема. Ну, мы. Трэба будзе пафарбаваць яшчэ свае валасы знову ў ружовы, каб было падобна. Карацей, мікрабагема. Мне яшчэ вельмі падабаецца тое, што... Карацей, зараз я вам пакажу. Секунду. Дзе мой свіч. Зараз будзе галоўны, ну не галоўны раз'ёб. Все зараз дакладна пакажу, пакуль мы не пачнем кіберпанк. Карацей, у яе маленечкі свіч. Паглядзіце. Яна яго можа трымаць у сваіх лапках. Ось. Добра, у яе кіпцюрыкі такія, што яна можа даволі упэўнена. Во, бачыце? Трымай свіч. І самае смешнае ў гэтай сітуацыі, што мне таксама ружовенькі свіч. Тупо, ну мы, карацей. Літаральна мы. І мне асабліва падабаюцца яе навушнікі. Яны літаральна як мае. То бок у мяне таксама ёсць такая штука, як у яе. Ну, карацей,
я не магла не купіць. Капіталізм перамог мяне. Калі я ўбачыла гэту ляльку, я зразумела, што ну блін. Цяпер яна будзе стаяць побач з маім кампухтарам каля манітораў. Просто прыгажунечка. На што я марную свае дарослыя грошы. Ці я гуляла калісьці ў Sims? Ну, як сказаць, колькі мне гадзін у Sims 4, толькі ў Sims 4 у Steam зарэгістраваных, напэўна, 300 амаль. А так, я вельмі шмат гуляла ў Sims у сваім жыцці, просто неверагодная колькасць. Я гуляла і ў Sims 1, і ў Sims 2, і ў Sims 3, і ў вялікую колькасць спін-оффаў я гуляла па Сімсаў. Нават я стрыміла Sims Medieval месяцы 3 таму. Ну, карацей, я нават пісала агляд у віртуальнай радасці на Sims 4. Карацей, ёсць трошкі я гуляла ў Sims. Всё, сачы за тым, каб усё было файна. Так, добра. Перад тым, як запусціць кіберпанк, я яшчэ праверу, карацей. Звычайна я стрымлю кіберпанк праз GeForce Now, але пакуль што GeForce Now версія для Steam, яна не абнавілася. Ну, то бок, там усе пака не атрымалі гэтае абнаўленне, але на маім пака, вось на гэтым вось, які перада мной, усё усталяванае, таму будзем гуляць не зусім на прыгожым графоне, але на актуальнай версіі. Вось. Так. З нагоды таго, што мы сёння знову ў кіберпанку, вяртаецца функцыя прагнозаў, прадказанняў па артбуку і па часопісу, таму, калі ласка, калі у вас ёсць лапкі і жаданне, карыстайцеся. Я буду вельмі шчаслівая вам даць нейкае прадказанне, асабліва, калі яно будзе пазітыўна, але ўсякае здараецца, на жаль. Ей! І яшчэ, калі... Так, дарэчы, мне чамусьці алёрт з лапкамі. Я его зараз вярну вышэй. Бачаюся. Хадзі сюда. Ось сюды. І так, яшчэ. Калі вы з кампухтара, калі ласачка, паглядзіце, ці вы атрымліваеце дропсы, таму што павінна ўсё працаваць, але я вельмі хвалююся на гэты конт. Каб вы, хто яшчэ не атрымаў дропс, карацей, з рэлізам Phantom Liberty, вы зараз маеце магчымасць атрымаць дропсы ад мяне знову, і прычым вы яшчэ можаце атрымаць дадатковы дропс, які вы не маглі атрымаць ад мяне, гэта шалом. Таксама, які з'яўляецца часткай гэтага строю. Калі вы не глядзелі тых там 10 стрымераў, якія раздавалі менавіта гэты прадмет, вы можаце цяпер яго атрымаць ад мяне. Не, гэтае слово я не ведаю, на жаль. А што яно значыць? Так, 100. 100. О, табе трапілася старонка пра Санта-Дамінга. Вось яна. Санта-Дамінга гэта вось такі чоценькі, так бы мовіць, раёнчык Найт-Сіці. Я б сказала, што гэта серабранка. Карацей, табе трапілася серабранка. Там шмат высотачак, гэта не самы багацкі раёнчык, такі даволі бедны, але табе трапілася серабранка. Таму я думаю, што магчыма, я не памятаю, ці ты з Менску, калі ты з Менску, табе, магчыма, прыйдзецца зганяць тут па нейкіх справах, а калі не, ну ўсё,
бачыш, магчыма, я думаю, што Серабронкс ён клічыць цябе і нешта там табе спатрэбіцца. Не абавязкова нешта паганае. Магчыма, табе трэба пайсці услед за лёсам і сесці на 6, мне здаецца, трамвай хадзіў да Серабранкі. Сесці на трамвай з цэнтру, зганяць да Серабранчыкі і уздыхнуць серабранскае паветра, і, магчыма, там нейкі будзе энкаунтер вельмі важным. Гэта можа быць ці лялька, ці нейкі маляваны персанаж, ёсць добрая песня на гэту тэму. Я ўвогуле пра такое не чула. Дзякуй вялікі за інфу. Цяпер я ведаю трошкі больш пра гэты свет. Добра. На артбуку мы пагадалі, калі што я вам нагадваю, вы можете таксама карыстацца гэтай магчымасцю, таму што мы сёння не будзем праходзіць аніякія там важныя квесты, я магу адцягваць увагу на такія рэчы. Усё, цяпер я апошні раз праверу, ці абнавілася ў GeForce Now гульня. Не, яна не абнавілася, значыцца, я запускаю на сваім ПК. Зараз будзе стартавая музыка. Кіберпанк. Люблю, не магу. Серабранскае паветра, трэба, магчыма, вось проста лёс кліча ў Серабранку, карацей. Серабранка файная. У Серабранцы жыве мая сяброўка, у якой класныя каточкі. Таму я нічога не магу дрэннага пра Серабранку сказаць. Файнае месца. Усім раю. О, гомзік з Серабранкі. Топ месца. Магчыма, гомзік будзе стрыміць. Слухай. Магчыма, будзе стрыміць гомзік. І гэта прадказанне пра яго навяртанне. Так, хвилиночку. Ей. У сяброўкі 2 каточки. Яны вельмі мілыя, цудоўныя. Так, давайте я трошки цішэй зраблю, каб мяне было чутно. Ці окей, па гуку мяне чутно, гульню чутно. Ой, бачыце, месца топ. Так, хвіліначку, я успомніла, што мне трэба напісаць сябру, які не атрымаў дропсы, каб ён мог атрымаць іх ад мяне. Выбачаюся, што я толькі зараз пра гэта успомніла. Вось вам пакуль што галоўнае меню. Не хочется ўжо, каб ён гэта прапусціў гэту магчымасць. Все, готовая. Дякую вялікі, што пачакалі. Так, што у нас новенькага? У нас нейкі сумны Джоні Сільверхенд. З новенькага дакладна ён. Можна запрашаць да сваёй хаты персонажаў, з якімі мы муцім. Клас. Метро. Міні-радыё. Ну гэта толькі
3 штукі, якія паказаліся ў галоўным меню, але новага у гульні, дарэчы, шмат больш. Карацей, больш, чым проста 3 новыя фічы, я адразу вам скажу. Таму, я думаю, нам будзе чым заняцца. Уф. О, еще, бачите, трошки мыльная. Просто простое, што ў мяне не топавыя налады, як гэта звычайна на стрыме. На жаль. Вось, усё, у прынцыпе, амаль што на мінімалках. Затое фэпасаў дастаткова, каб было непагана. А твае стрымы па кіберпанку ці маці яны нейкі план? Бачу, я тут глядзела сумную канцоўку DLC, мне падалася гульня. Мне падалося гульня амаль скончаная. Глядзі, зараз я проста прыйшла чэкнуць апдэйт 2.1, які вось выйшаў сёння літаральна апоўдня. Вось, а далей я ў кіберпанк гуляць не планую. Ну, у всякім выпадку, насамрэч, на гэты дзень і карацей, у мяне быў запланаваны стрым па цалкам іншай гульні, і проста мне хочацца зацаніць разам з вамі ўжо гэты апдэйт. Вось сёння, калі ён выйшаў. А так я больш гуляць не планую, таму што я стрыміла менавіта Phantom Liberty, і мы яго прайшлі, мы літаральна убачылі ўвесь контент, які можа прапанаваць нам Phantom Liberty. Добра, не весь насамрэч, таму што мы не бачылі альтэрнатыўную канцоўку. Я прайшла толькі вось пэўным шляхам гульню, абрала там пэўны бок, і я не бачыла, што будзе, калі абраць іншы. Але, шчыра кажучы, я не асабліва дужа хачу гэтага рабіць, ва ўсялякім выпадку бліжэйшы час, таму стрыміць кіберпанк я, на жаль, не буду, не гледзячы на тое, што ён мне дужа падабаецца, але ўжо ўсё. Вось зараз якраз у нас актыўны квест апошні з Phantom Liberty, які я ўжо прайшла. Я ўключыла радыё. У нас цяпер ёсць магчымасць слухаць радыё. Божухна, нам трэба на метро. Што у нас па планах? Так, галоўнае, сёння я хачу убачыць як мага больш усялякіх штук, якія прапаноўвае менавіта апдэйт. Магчыма, я пагляджу не ўсё, таму што у мяне няма пад рукой поўнага спісу, і насамрэч нават у апдэйтах афіцыйных няма поўнага спісу кшталту. Усе фічы іх не раскрылі. Так, яшчэ некаторыя дарогі цяпер для агульнага карыстання. О, а вы чаго тут заспаўніліся? Добра. Лол. У чарзе я не скажу пакуль што далей. Там будзе непрахаджэнне гульні цалкам. Хаця я на мінулым стрыме казала, што будзе далей. Добра, карацей, даведаеце ў чацвер, калі прыйдзеце, таму што ў мяне на снежань іншыя планы у плане гульняў. Планы ў плане. Шмол машынку. Ну добра ўжо. Я моцк больш люблю. Так. О! Новае радыё. І цяпер мы можам у меню радыё мяняць гучнасць. Мне вельмі падабаецца. Вельмі зручна. Неверагодна. Вельмі. Змяніўся парадак радыё.
То бок цяпер яны адсарціраваны па таму, ну, якая гэта хваля, па хвалі. То бок раней напрыканцы былі новыя станцыі, якія дадаліся з Phantom Liberty, цяпер яны па хвалі. Даволі лагічна, мне падабаецца. Ты божухна. Всё, задзеўблі. І... Всё. Пакуль. Добра. Які у мяне быў план? Так, у метро. Галоўнае не забывацца. У нас ёсць план. Хаця я гуляю кіберпанк, калі я проста ганяю па горадзе і гляджу, што будзе далей. Слухайце, гэта такі quality of life improvement, той факт, што цяпер можна слухаць радыё ўвесь час. Я абсалютна шчасліва. Мне здаецца, ад самага пачатку, калі я толькі пачала гуляць у кіберпанк, мне вельмі хацелася гэтую фічу, таму што я ўспамінала Saints Row 4, дзе можна слухаць радыё ўвесь час, таму што гэта таксама даволі кіберпанкавая гульня. Я не магу ўзяць тое, што там ён, добра. Я не палезу ў гэтае вогнішча. І, карацей, мне дужа не хапала гэтай фічы. Мне здавалася, што яна будзе абсалютна тут да месца, і я, шчыра кажучы, абсалютна. Ну, ёсць такое, ёсць. Бачыце, як мала трэба богемі для шчасця. Трэба радыё і трупы і машыны. Вось гэтага мне ў іншай гульне не хапае. Не хапае ў GTA мець радыё, калі ты не ў машыне. Нават хацеў бы мець інтэграцыю Spotify гульні, калі б можна было слухаць свае радыё плейлісты. Я не ведаю наконт GTA 5, але San Andreas, гэта апошняя GTA, якую я сапраўды шмат гуляла, там жа ёсць магчымасць ствараць свае кастомныя плейлісты, дадаваць іх там у папку у дакументах і проста слухаць сваю музыку. А наконт таго, каб слухаць па дарозе музыку, я часткова згодная, але гэта можа ісці на шкоду атмасферы, напрыклад. Я думаю, таму што гэта атрымліваецца, што ўвесь час персанаж слухае музыку. І ў кіберпанку гэта абсалютна лагічна абгрунтавана, на мой погляд, таму што у нас ёсць кіберімплант у галаве, і ён можа праігрываць гэтую музыку. Стало то даволі лагічна. Так, я хачу ў метро. Яно цяпер адзначаецца дадаткова, божухна. Гэта што? Новая гульня? А мне не падабаецца, што цяпер, калі націскаеш на кнопку радыё, яно выключаецца, а раней станцыя пераключалася. А я, дарэчы, я так не карысталася кнопкай R. То бок, я ведаю, што Краш так рабіў. Але я так не рабіла, і для мяне вось якасна нічога не змянілася. О, Краш прыйшоў таксама абараняць кнопку R. Ну вось я так не рабіла. Ну, музыку трэба пампаваць так, але ну... ці ў 5-й частцы так можна рабіць? Я проста сапраўды не ведаю. Ужо вось 6-го анансавалі нарэшце, а я ў 5-ю не пагуляла. Неяк, мне здаецца, ўжо запозна туды пасавацца. Можна? Окей, дзякуй вялікі. Блін, я цяпер хачу гульню перапрайсці, таму што калі можна сапраўды ганяць на метро, гэта які прастор для отыгрышу. Божухна. Я проста заўсёды атыгрываю, калі я гуляю, і мне кайфова было вяртацца ўвесь час да хаты,
А калі ты на пачатку гульні, то у цябе, ну добра, адна машына, але хочацца адыгрываць такога валацугу, і метро было б непаганым. Ну, кшталту на грамадскім транспарце перасоўвацца па горадзе, гэта нармальна, калі ты без грошыкаў, без капейкі ў кішэні. Не рабіла, дарэчы, трукі на байке. Ты будзеш сачыць зараз за тым, каб я прайшла па ўсім спісе. Я не ўмею рабіць трукі на байке. Добра. Ну я націскаю на shift. Соркі, спадарства. Добра, давай я трукі на байке. Я паспрабую гэта зрабіць, калі я на шасэ. Хаця добра, окей. Пакінем пакуль што метро, дзе знаходзіцца вялізнае шасэ. Вось гэта, напэўна, транс праз увесь Найт-Сіці. Карацей, тут адчынілі новую дарогу праз увесь горад. Давайте спрабаваць, окей. Трапіць на гэтую шашу, карацей, і нарабіць там трукаў. Я живая. Мы живем. Блін. Так, здаецца, живем. Я не ведаю, чаго здарылася. Магчыма, мой кампутар не выцягвае Кіберпанк 2.1. Але выглядала так, нібыта ў мяне сетка адвалілася. Больш было падобна на сетку, чым на тэхнічныя праблемы. Каго зачынялі? Дарогу? Гэта былі тэхнічныя працы. Так, я не разумею. Добра. Мы прилетели ў некае гаўно. Трукі на байках. Ну, шчыра кажучы, я ніколі і ў GTA, і анідзе я не была зацікаўленая у такім, у такіх рэчах, таму я не ўмею гэта рабіць. Ну, кшталту вось ты гэта пішаш, я гэта націскаю, але вось шчыра, я гэта не адчуваю, я не чую гэтым логікі, мне гэта... Ну, трукі на байках. Я не фанатка байкаў, мне не так цікава. Вось гэта, ну всё, мінус байк. Соркі, Джекі. Дарогу, хутчэй за ўсё, яе не дарабілі проста. Ну, кшталту гэта ж гульня. Ну, мне здаецца, байкі былі найлепшым транспартам, і да, я пакуль не чую аніякай розніцы, шчыра кажучы, у тым, як яны кіруюцца. Яны, мне здаецца, былі і дагэтуль ачмурэныя. Вось на машынах мне не падабалася катацца, таму што, ну, яны такія не дужа паваротлівыя, і можна вельмі хутка ўрэзацца. Байкі, яны манеўруюць, можна праскачыць праз затор.
Гэта у мяне зараз на маім кампухтары затораў няма, таму што у мяне тут крауд density пастаўленая на мінімум амаль што. А калі я гуляю на GeForce Now, то там кампухтар ён можа дазволіць сабе апрацаваць такія рэчы, і там можна стаяць у заторы, калі ты не на байку. Таму байк топ рэч заўсёды быў. Ага. З-за таго, што трэба было перапрацаваць управленне, каб працавала ў паветры, 180 разварот рэлівей робіцца. Ну, для мяне ок было. Як ты мог учора на ёй катацца, калі абнаўленне толькі сённяшняе? Ну вось па сценках я заўважыла, што можна ехаць, я проста не ўпэўненая, ці можна было так раней рабіць. Вось мне цікава, якая з гэтых дарог прывядзе мяне да той. Ага. Так. А не, нешта тут няма. Ха. Падманулі. Дзе моя дарога? На прэзентацыі казалі, што ў мяне будзе новая дарога. Ну, не на прэзентацыі, окей, на стрыме. Дзе моя дарога? Падманулі? Гэта трукі. Ясна. Не хапае толькі, каб як у Сан-Андрэас давалі балы за гэта нейкія, ці гэта ў Saints Row давалі. Ну, добра, прышпільна, я зразумела. Можна рабіць такія штукі. Так, я некае гаўно заехала, спадзяюся, мне не надзяруць лыч цяпер. За тое, што я заехала не туды. Соркі. Гонкі не чапайце, калі ласка. Дзякі. Ну, слухай, калі зачынена... О, лычом усё разбіла. А калі зачынена, чаго мне ехаць? Упс. Гэта не я. О, гэта што, наш гараж? Не падобна. Добра, дзе я возьму моцык Джекі? Мне ён больш падабаецца. Джудзі піша. Нам Джудзі прапаноўвае, каб яна да нас прыйшла. Спадарства. Куды мы запросім Джудзі? Нам трэба. Яна ў нас ніколі ў хаце не была. Не, яна была, дарэчы. Куды мы яе запросім? Там мы можам запрасіць яе там, дзе котка. Але можна запрасіць яе ў нашыя багацкія апартаменты ў Корпа-Плаза. Блин, моя улюбленая хата пасля хаткі з коткі. Во, я не хочу, каб Ніблс і Джоні падглядалі. Не. Джоні будзе падглядаць, і мне некамфортна. Давайте поедем у Глен. Мне ў Глене, мне здаецца, у Глене файны лофт такі, вельмі кайфовы. Блин. І ці ў Корпа-Плаза. Так, дзяўчаткі, і не толькі дзяўчаткі. Куды мы запрашаем нашу пані? Мы запрашаем яе ў Корпа-Плаза ці ў Глен? Ці ў нашу халупу? Так, Мегапазерскі, так, я ведаю пра котак. Нешта ёсць. Мне, так бы мовіць, толькі не спойлерыце. Карацей, мне казаў Краш, штосьці з коткамі, Але... Не, ён мне нават не пра котак сказаў, ён сказаў, што ёсць нешта такое абнове, што мне дужа спадабаецца. Таму
Я спадзяюся, што гэта коткі. Добра, я думаю, мы паедзем у Глен, таму што мне падабаецца гэты лофт. Всё, всё. Яна едзе да нас. Блін, дзеўкі. І не толькі дзеўкі. Всё сур'ёзна. Всё, карпараты забралі ў мяне грошы за то, што я прытапіла свой мозг. Ну давай, сюды, давай. Кс-кс-кс. Кс-кс-кс. Можна... Всё, добра, давайте даедзем, сядзем на метро. Дзесьці тут побач, напэўна, станцыя, ё. Ці не? Няма? Няма? Добра. Мы зараз у Глене і знаходзімся. Здаецца, нейкі новы рэпердок. Мне здаецца, раней не пазначалася, хто гэты рэпердок. Слухайце, як круто. Цяпер можна ўбачыць, што гэта за канкрэтны рэпердок. Кайфова, кайфова. Гэта Northside Apartment. Добра, Глен гэта вось тут будзе. Добра, тады паедзем да метро. Не глядзячы на тое, што у нас ёсць моцік. Мы паедзем на метро, а потым вось да нашай хаты у Глен. Так. Гэта важна. У нас спатканне з нашай гаспадыняй нашага сэрцайка. Поехали до метро. Добра, гэта весела. Я не фанатка труках на байках, але гэта весела. Калі кудысьці едзеш далёка, можна рабіць усялякае. Хе-хе. Дарэчы, мне цікава, пачакайце, кое-чаго паспрабаваць. Рады раней, зараз я ўключу. Так, вось у мяне асвятленне змянілася. У мяне, дарэчы, асвятленне можа... яно сапраўды, бачыце, зіханціць, карацей. У мяне асвятленне, яно інтэгруецца з некаторымі гульнямі і кіберпанк у тым ліку. І калі я слухаю радыё, то яно зіхаціць. Мне вось цікава, ці яно зіхаціць і ад радыё, якое ў мяне... Не, слухайце, цікава. Калі я слухаю радыё сваё звычайнае, яно не ціхаціць. Яно зіхаціць толькі калі я ў машыне. Дыскатэка ўключаецца, што даволі лагічна, але мне цікава было паглядзець, як гэта працуе. Ну што, спадарства, яно, метро! Наступная станцыя. Куды мы едзем, дарэчы, на Глен? Трактарны завод. Ой, хто увогуле даўно сочыць за кіберпанкам і зацікаўлены ў ім, я думаю, вы у курсе, што... Блін, а дзе ж ён? Гэта вось гэты? Каб я памятала.
Не, гэта... І гэта не гэта. Сюды? Магчыма. Але я хочу на метро пакатацца спачатку. Нармалёва. Ну, я гульню ўжо прайшла. Таму ў мяне нармалёва хат. Карацей, хто ўжо сачыў даўно за кіберпанкам, той ведае прышпіл звязаны з метро. Карацей, метро гэта такі жарт у кам'юніці ўжо праз тое, што гэта была штука, якую абяцалі у гульні і якой у гульні не аказалася, цалкам функцыянуючае метро. Вось. І гэта ад рэлізу, то бок рэліз 3 гады таму адбыўся, ад самага рэлізу гэта быў жарт пра тое, што вось распрацоўшчыкі падманулі, метро не дадалі. І гэта быў такі вось працяглы жарт у кам'юніці, што вось у гульні няма метро, нас усіх падманулі. І калі гэта ўжо нават не сур'ёзная была прэтэнзія, а такая больш жартоўная. І калі я уключыла стрым вось з анонсам апдэйта, і там сказалі пра метро, у мяне літаральна адвалілася срака. Я думаю, ва ўсіх, хто сачыў за гульнёй увесь гэты час, срака адвалілася гэтаксама, таму што, ну, я кажу, ніхто гэтага не чакаў. Ну, гэта круто. Карацей, я не магу дачакацца. Так, гэта эксіт, куды я паперлася, вось. Не магу дачакацца і паглядзець, як гэта працуе. Ага, мы можам, у нас ёй опцыі. Раней метро, вось ты падыходзіш да ўваходу, і ты націскаеш, і гэта карацей працавала літаральна як фаст-трэвел. А я не люблю займацца фаст-трэвелам. У нас ёсць праязны, спадарства, праязны? Вітанкі, Джона Гібс, вітаю ў каціўным клубе, спадзяюся, табе тут спадабаецца. Ну, без жэтончыка, але літарка М ёсць. Так, мы знаходзімся зараз... А якая гэта станцыя? Чакайце. Якая гэта станцыя? Мы зараз... Медцэнтр. Ось, цяпер трэба думаць. Мы знаходзімся ў медцэнтры, нам, напэўна, трэба... Божухна. Ну, наше месца вось тут знаходзіцца, але я хочу пакатацца. Давайте зганяем вось у цалкам... О, мы можам да Пацыфікі даехаць. Да Пасіфікі. А давайте поедем до Пасіфікі з медцэнтру літаральна з аднаго краю да другога на Пацыфіку. Гэта нам трэба... Мы на аранжавай галінцы, і нам трэба на жоўценьку. Цікава, ці трэба будзе перасядаць? Не. Ха! Слухайце. Цікавостачка якая. Добра, паехалі. Ага, нам трэба... Хо-хо-хо! Так, нам трэба перасесці, відавочна. Значыцца, каб перасесці на Пасіфіку, нам трэба, напэўна, на... Божухна, а як гэта ўсё рабіць? Ага, можам толькі па сваёй галінцы, потым можам перасесці, напэўна. Ну, паехалі нам... Мы зараз знаходзімся в Вотсане, і нам ехаць трэба да Санкта-Дамінга, таму мы бярэм вось гэта напрамак з Вотсана да Санкта-Дамінга. Абіраем.
Вітаночки, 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 Zero Mission. Ну, давайте поглядзім, як гэта працуе. Вы гоните! Осторожно! Двери зачиняются. Наступная станция. Киберпанковская. Площа Джонни Сильверхенда. Мы можем стать каля дзвярэй. І мы можем выйсці на прыпынку, на якім захочам. Слухайте, так, мне трэба паглядзець на мапу. Радыё. Гэта ідэальна. Гэта ідэальны эксперыенс. Слухайце, гэта вось... О, гэта можна проста катацца. Катацца. Next stop, Alexander Street. Не, шчыра, у мяне няма слоў. Гэта рэальна метро Найт-Сіці. І можна глядзець, во! Наступны прыпынак. Ну, вось такі мод нам сапраўды трэба. Ачмурэць. Я разумею, што гэта такая нібыта дробязь, але... Боже, мне гэтага так не хапала падчас майго праходжання. Вось і радыё, метро. Мне трошки сумна, што я ўжо гульню прайшла, і я не асабліва... У мяне ёсць час яе перапраходзіць, але божухна. Гэта вось я гуляла заўсёды ў кіберпанк, як у Immersive Sim, то бок з паглыбленнем, з тым, каб проста адыгрываць чалавека, які жыве, і спрабаваць менавіта жыць у Найт-Сіці. І гэтае метро, яно сапраўды вось дазваляе не карыстацца фаст-трэвелам, калі табе трэба хуценька кудысьці трапіць. Я ўвогуле амаль не карысталася фаст-трэвелам, шчыра кажучы, таму што, ну, мапа не настолькі вялікая, каб не ездзіць па горадзе і не атрымліваць ад яго асалоду. Я думаю, я думаю, што вось для такіх адбітых, як я, якім вось цікава менавіта адыгрываць, максімальна паглыбляцца ў гульню, рабіць выгляд, што ты там жывеш, то бок у мяне заўсёды як сесія пачыналася. Я прачынаюся ў сваёй хаце, я там прымаю душ, іду кудысьці паесці, потом іду на нейкую місію, потым ўжо ноч, ці я там нешта парабіла, і напрыканцы вось вечара, калі я гуляю кіберпанк, я вяртаюся да хаты, гладжу котку і іду спаць. То бок гэта тое, як я літаральна гуляла, і метро зрабіла б гэты эксперыенс яшчэ лепш для мяне. Метро цалкам працавала ў GTA 3 яшчэ 20 год таму. Окей. Мне здаецца, ёсць і іншыя гульні з метро. Магчыма, я не ведаю. Але
я захопленая метро не ў тым сэнсе, што вау, гэта першая гульня, якая гэта зрабіла. Не, я захопленая ім, таму што гэта тое, што абяцалі ў гульні, і яно з'явілася, і я вельмі люблю гэтую гульню, і яно дадае імёрся карацей. Во. Вось так, файнае слово успомніў, вось для ролеплею гэта сапраўды ачмурэнная штука. Парк чалюскінцаў. Наступная станцыя. Я забылася. Маскоўская. Next stop, Маскоўская. MLK. Чмурэнна. Слухайце, гэта так круто. Ну, слухай, Кіберпанк гэта агромністая гульня. Ну, не дадалі і не дадалі. Congress and MLK. Ну, кшталту, гэта насамрэч не тое, што вельмі патрэбнае. Я разумею, што карацей, шмат чаго яны дадалі пасля рэліза, і гэта круто, што яны дадалі. Я цалкам магу зразумець, распрацоўка гульні, асабліва AAA, гэта вельмі складаны працэс, і той факт, што зразумела, што, магчыма, хтосьці ўжо працаваў над гэтым метро яшчэ да рэліза, і проста гэта людзі былі вымушаны пакінуць гэты канцэпт. Wilson Street. Вось нам сюды. Мне здаецца, калі я не памыляюся. І гэта круто, што яго імплементавалі напрыканцы, урэшце рэшт. Ну дык і што? Памеры гульні з адкрытымі сусветамі памерамі мераць не мае сэнсу, таму што вось у Старфілдзе неверагодна агромністы сусвет, але ён на халера сумны, там няма чаго рабіць, ён супер рэпетатыўны і нецікавы, але там неверагодна. Ачмурэнны вялізны памер, таму я гульні, для мяне памер гульні гэта, ну, мапу гульні не вырашае абсалютна. Тым больш, што GTA 5 гэта не імёрсі ўсім, на мой погляд. Гэта проста вясёлы сэндбокс. А Кіберпанк, ён ўсё ж такі больш імёрсі ўсім, чым сэндбокс. Ну, з рэлізам было шмат праблем, асабліва, калі вы гралі на кансолях. На ПК ён быў нармальны. Мне здаецца, людзі на хайп-трэйне проста перабольшвалі ягоныя праблемы, каб было весела, таму што было весела хейціць гульню ўсім разам. Так, што, выхад на правы бок? Ці што? Не доехала до Пацифікі. А, не. Тут же можна перайсці. Можна перайсці на іншую галінку, ці не? Так. Мы зараз знаходзімся на Волсон-стріт. Калі я не памыляюся, так, мы блин, праехала. Хаця не, нормально, я ўсё запомніла, боже, з першага разу. Мы даехалі вось да Волсон-стріт і можам перасесці на блакітную галінку і паехаць да Пацифікі. Там нам галоўна ехаць вось у бок Пацифікі, з боку Пасіфікі, з боку Меморіал парку. А, мы маглі яшчэ на Меморіал парку перасесці, ну добра. Ой, як класна, слухайце, гэта так цікава зараз будзе вывучыць гэтую мапу метро і проста ездзіць. Гэта нібыта прыехаць да новага гораду і вывучаць ягоную вось сістэму грамадскага транспарту. Вельмі цікава. У усялякім разе для мяне. Так, мы едзем на Пасіфіку. І ось цікава, яно сапраўды даедзе да Пасіфікі, як гэта працуе. Вой! Вітаначкі, каточак! Глядзі, ува што мы гуляем. Якую гульню? У нас метро ў Кіберпанку. Бачыш, чаго ёсць?
А ці ти ведаєш, зараз існують самі популярні РП-проєкти, на базі якої гульні, що таке РП зараз? Ти маєш на увазі а, ролеплей, ларп, ці що? Гляді, свіжий апдейт, каточок. Як твої справи, до речі? Дякую велике, що зарейдив. І принес мені скриночку з катками. Так. Усім катошкам зі скриночки вітаночки. Так, ми їдемо до Пасіфіки. О, мені подобається, що він така більш засрана, цікава. Ці буде виглядати по-іншому. Тягнік ці, він буде... Тягнік більш засраний! Мені подобається. Ми їдемо у Пасіфіку, тому тягнік засраний просто ущент. Ну что это за життя? Ну... О, про 23-й год кажуть. Мне ось цікаво, як ми трапимо до Пасіфіки? А, ні, гэта ж Пасіфіка. Ці не, не, гэта не просто Пасіфіка. Вось, мы едем на стадыён. Ці гэта побач будзе з... Гэта ўжо Доктаун, ці не? Final stop. Please disembark. Апошні припинок. Калі ласка, пакіньце вагон. І што, мы сапраўды... Мы ж не ў Доктауне, я спадзяюся. Будзе дзіўна проста, калі... Просто мы каля стадыёну ў Пасіфіке. Ага, мы не даязджаючы да Доктауну. Тады ўсё, я задаволеная. Гэта не парушае аніякі лор. Справы добра, скончылі хроматрыгер. Вой, супер, супер. Я маю на увазе, во што гуляюць людзі, калі зараз хочуць гуляць у РП з сябрамі онлайн. Я зразумела, ты маеш на увазе, як ёсць GTA РП. Я, шчыра кажучы, я ў такое не гуляю, не глядзячы на тое, што я упэўненая, што мне спадабаецца, але я ні разу не гуляла. Я, магчыма, гуляла ў ролі-плей у гульні, толькі ў The Elder Scrolls Online, таму што яна такая таксама больш-менш імерсіўная, і яна неяк спрыяе, хаця там няма РП-сервакоў дадатковых, ну, аддзельных. Вось. Хто засраў цягнік? Скава. Усё клятыя гэтыя бензюкі. Так, ну, слухайце, я бачу, у нас нейкі радар, які яшчэ не прайшла. Давайте раскідаем кагосьці. Ты хто? Блин, ну я... Добра, давайте перапранемся, не будзем аж засіраць тое, у чым мы на спатканне ідзем да нашай крашэсы. Да нашай цудоўнай пані. Анімацыя знікла. Ну, мне падабалася. Добра, дарэчы, калі у вас уключаны дропсы і вы яшчэ не атрымалі іх ад мяне 2 месяцы таму, вы вось можаце зараз, глядзячы гэты стрым, атрымаць гэты строй і яшчэ дадаткова шлем, які зараз не на маім персанажы. Вось, таму глядзіце і будзе вам шчасце. Дарэчы, мне трэба зганяць будзе да хаты. Я яшчэ сваю зброену з прайма не паглядзела. Ага. Ну, давай, пакажыся. Чый будзеш?
Ага, нетранер. Міхał Głowinski. Ага. Амаль Głowinski. Що ти тут робиш, Міхał Głowinski? Głowinski. Ну, однозначно, нетранер. Добре. І ось штука, яку нам треба прибрати. Давайте зробимо ось що. Мне падабаецца, што магу ўсё адно слухаць радыё падчас гэтага. Вельмі, вельмі прышпільна. Паехалі. А яшчэ... Вось гэта ачмурэная штука, якую дадалі. Я зараз вам патлумачу, што гэта такое. Вельмі класна. Карацей, я магу актываваць свой імплант, які дадае мне магчымасць перагрузкі, то бок хакаць людзей і тэхніку за кошт маіх поінтаў здароўя. Карацей, раней, каб я магла яе актываваць, я павінна была выйсці са сканеру, націснуць і зайсці ў сканер знову. Але цяпер я магу проста націснуць Е, і ён актывуецца. Дзякуй, вялікі CD Projekt Red. Дзякуй. Гэта ачмурэная ідэя. Я вельмі шчаслівая. Маё нетранерскае жыццё, проста ягоная якасць вырасла на некалькі парадкаў проста. Што за жыццё цудоўнае, ага? Боже, цяпер можна прыгожа хадзіць і ўсіх херачыць пад музыку. Жыццё просто. Я кажу, абсалютна шчаслівы чалавек. Вось гэта апдэйт. Не то, як 2.0 быў яшчэ лепш, але гэта... Я не чуў пра онлайн рэжыму кіберпанку, а дарэмна, калі яго зробяць, з'явіцца онлайн праект на базе кібера. Дык яго і не зробяць. Гульня ўжо скончыла цыкл распрацоўкі. Всё. Я ведаю, што там калісьці планавалася онлайн нейкі рэжым у кіберпанку, але я шчыра, я абсалютна шчаслівая, што яго няма, таму што кіберпанк ачмурэная сінглплеерная гульня. Круто было б бавіць час з сябрам, але гэта круто, што на гэта не марнавалі час. Я не шкадую абсалютна, што тут няма аніякага каопу. Гэта ачмурэнны сінглплеер з ачмурэнным сюжэтам. Няхай і застаецца такім. Ну, гэта ж не фрі-ту-плей гульня-сервіс, усё. Гэта скончаная гульня. Всё. Я нават не думала, што пасля 2.0 будзе патч нейкія вялізныя. Я не думаю, што ўжо пасля 2.1 нешта будзе. О, і тут радыё. Блін, я шарт не прачытала. Блін, хачу шарт прачытаць. Вы гэта бачыце, як называецца квест? Вы бачыце, як называецца гэты квест? Квест на спатканне з Джудзі. Ха? Вось гэта адсылачка. Вось так ён называецца. І що, мне і там плакаць цяпер? Ну, знову плакаць. Божухна. О, до речі, ось яшчэ хвілінка флексу.
Я нарэшце стрым кіберпанка і энергос па кіберпанку з жабкі. Вітаначкі. Вот. А до рэчы, я нават не подумала, што у мяне энергос з самураем і цішотка з самураем. Дзякуй. Карацей, вось. Ну, тут насамрэч яшчэ Ві, пані Ві, на... Дзякуй. Блін, я вось яшчэ чаму суму па кіберпанку? Мне так спадабаецца рабіць гэтыя кіберлукі. І хоць ты хадзі цяпер так у жыцці на вуліцы. Мне здаецца, тут ніхто не здзівіцца. Так бы мовіць, ваше здароўечка. Смакуе, дарэчы, як баблгам. Мне здаецца, я хадзіла. Хаця не, я ў таксі ехала. Добра, гэта не лічыцца. Ну, яшчэ да сяброўкі ішла. Карацей, быў момант перад Хэллоуінам, калі я так пахадзіла па горадзе, было непаганым. Онлайн можа быць неверагодна прыбытковы. Кшталту, гэта ясна вельмі. Але, разумееш, онлайн гэта вельмі шмат працы над дедлайнам, прычым увесь час. Тое, колькі трэба змарнаваць сіл на сінглплеер, шталту добра, і на сінглплеер трэба шмат сіл, і на онлайн, але гэта вельмі шмат рэсурсаў, вялікая інфраструктура, абсалютна іншага кшталту спецыялісты. Я разумею, што, магчыма, у тэорыі гэта было б файна, але я кажу, я абсалютна шчаслівая праз той факт, што яны не сталі гэтым займацца, таму што у іх праз вось гэтыя тэрміны не атрымалася задзеліверыць гульню, якую яны хацелі задзеліверыць у 2020 годзе, 3 гады таму. А калі б яны яшчэ і займаліся мульціплеерам, было б яшчэ больш пагана, таму там жа яшчэ гэта быў скандал з кранчамі, я не ўяўляю, якая была б сітуацыя, калі б яны яшчэ і займаліся мульціплеерам. Гэта файна, што яны закінулі гэтую ідэю. Магчыма, яны ж будуць працаваць і над наступнай гульнёй па кіберпанку, і калі ў і будзе магчымасць зрабіць мульціплеер, будзе, напэўна, непагана, але я хутчэй супраць гэтай ідэі, чым за, таму што я хачу, каб у нас было больш класных сінглплеераў. Мяне, магчыма, я ўжо проста стамілася ад таго, што кожная... зараз шмат робяць мульціплеераў і не так шмат класных сінглоў. І няхай у нас будзе класны, вось такі олдскульны сінглплеер, які проста круты, каб яго прайсці і сюжэт. Вось і ўсё. Так, ён зараз шмат займае. Але гэта такое варта. Дарэчы, хочаш пакажу табе метро? Хочаш метро? Метро! Добра, я выключыла музыку. Тут метро, радуюсь. Карацей, тупа топ. Жыццё стала лепшым. Чаму Кіберпанк такая крутая гульня? Спрабаваў гуляць праз некалькі месяцаў пасля рэлізу, ніяк не зачапіла, і я хоць люблю РПГ, зараз пачуў цябе, было б цікава паспрабаваць пасля 2.0, мабыць, ты яшчэ дакінеш прычын. Я не ведаю. Кшталту я не тое, каб хачу пераканаць і казаць усе кідаюць усё, гуляйце Кіберпанк, але, не ведаю, яна мяне зачапіла проста, магчыма, па прычынах, да якіх ты не зможаш зарэлейціцца, божух там. У тым сэнсе, што я захацела ў яе пагуляць, калі я даведалася, што пратаганістка па каноне бісексуальная жанчына, я бісексуальная жанчына, і я падумала, вау, гэта Ві, яна як я хачу яе пагуляць. Гэта па-першае, па-другое, у мяне партнёр, ён вельмі любіць кіберпанк, і ён зараз працуе над кіберпанкам, таму я хацела пагуляць у гульню, якую ён вельмі любіць і якую ён робіць. Відавочна, мне было цікава. Вось. І
Таму што ну на самом пачатку я таксама глядзела на гульню, яна мяне не чапляла, я яе не чакала асабліва, але калі я вось пачула ад яго вось наколькі гэта крутая гульня, калі я ўбачыла колькі ён любові ўкладвае ў сваю працу, я захацела ў яе пагуляць. І вось калі я даведалася, што што я магу да яе рэлэйціцца і што гэта вось гульня, калі пратаганістка такая, то гэта значыцца, што гэта гульня нібыта для мяне, і я захацела яе паспрабаваць. І у мяне яшчэ напэўна вельмі важны аспект гэта тое, што у мяне быў час на тое, каб у яе ўехаць так нармальна, то бок гэта вось гульня сінглплеер вельмі сюжэтна, ну вось наратыўна скіраваны. Тут трэба хаця б 30 гадзін мець, каб вось уехаць і амаль што няспынна гуляць. І я была на бальнічным, я вельмі дужа захварэла, у мяне было шмат часу, каб пагуляць у кіберпанк, уехаць у яго нарэшце, і я вось уехала ў яго, пакуль я хварэла, і ўсё, і ён мяне не адпусціў да гэтых часоў. Я вось увесь год, літаральна увесь 2023 я гуляю ў кіберпанк. Увесь амаль што свой вольны час гэта мой кіберпанк. Што даволі смешна, таму што па сюжэце кіберпанку ў 2023 годзе гэта вельмі значны год у сусвеце найціці кіберпанку ў агульным. Вось год, калі спадар Сільверхенд зарабіў бумы для Арасакі. І год, калі я закахалася ў кіберпанк канчаткова. Так, GeForce Now яшчэ не абнавіўся, гэта праўда, і я вось таму гуляю на сваім ПК, таму ўсё трошачкі картапляна. Бачыш, трошкі не ідэальна выглядаю, мне звычайна ўсё вельмі прыгожае. Ты зараз правярала? Яно яшчэ дагэтуль не абнавілася. Мне ось цікава, потому што калі яно ўжо, я з задавальненнем бы пераехала на GeForce Now, каб мы маглі бачыць метро на хайрэзе. Ну вось карацей, калі у цябе ёсць час, резюміруем, калі ў цябе вось ёсць час, магчыма вось на калядных выходныя, калі яны ў цябе ёсць, там не ведаю, вакацыі нейкія, калі ё магчымасць вось правесці 2-3 дні за пару кіберпанку, я дужа раю гэта зрабіць, і тады ты для сябе зможаш высветліць, ці сапраўды табе падабаецца гэты сусвет, таму што мне вось спатрэбіўся час, каб у яго уехаць і закахацца, і ўсё. Цяпер кіберпанк гэта маё жыццё. Рэальна, адна з маіх улюбёных гульняў, напэўна, будзе ў гэтым жыцці. Так, GOG абнавіўся, і EDS таксама абнавіўся. Проста праблема ў тым, па-азерскі, у мяне нават была думка, ці не набыць сабе Phantom Liberty, каб стрыміць ўжо з GOG, таму што ў мяне базавая гульня ў GOG, а Phantom Liberty ў Steam. Ну, то бок у мяне ёсць базавая і ў Steam, і ў GOG, а Phantom Liberty толькі ў Steam, і я б не змагла запусціць свой сейв з GOG нармальна, таму вось гуляем на картоплі. Формула Rockstar атрымалася вельмі простая, зраблены класны адкрыты мір, а потым пясочніцу ім, дзе можна рабіць тое самае, як у сінгле, але разам. Ну так. У тым сэнсе, што яны ж зрабілі гэта з GTA Online. Не? Так, добра, я хацела паказаць спадарыне Ніня метро. Можна? Можна? Так. Захоўваемся, спадарства. Трэба захавацца. У мяне файна. Цудоўна. Я, дарэчы, у мяне былі ачмурэнныя выходныя. Я ездзіла на канцэрт у Брно, гэта горад Чэхіі, які вось непадалёку ад горада, дзе жыву я, знаходзіцца, і вельмі класны канцэрт быў. Я ў такім захапленні, вы не ўяўляеце. Таму у мяне справа проста супер. Добра. Гаспадарыня Ніна сказала, што GeForce Now дазваляе. Зараз я праверу, ці так гэта. І
Калі гэта так, будзем зараз гуляць на шыкоўным графончыке. І ўбачым засранае метро у Хайрэзе. Так. Цудоўна, божахна. Шчасцейка якое. Зараз будзе ачмурэн, гаспадарства. Мне таксама вельмі прыемна пазнаёміцца, взаемна. Завітвай яшчэ, буду вельмі рада. Спадзяюся, ты можаш яшчэ пакінуць гэта, выключыць гук, пакінуць у фоне, калі ў цябе няма дропсікаў, каб яны табе капалі. Вось. Чаму не, так бы мовіць. Гурт называецца Даларейн. Дарэчы, я магу вам... Калі ў нас ужо такі чыловы стрым, давайте. Я не ведаю, ці вы спяшаецеся паглядзець кіберпанк ці не. Мне на працу заўтра зранку не трэба, таму я магу вам паказаць кліп гэтага гурту, таму што яны ачмурэнныя. Магчыма, калі вам вельмі падабаецца Вядзьмар і вы сачылі за ягоным апдэйтам, які быў гэтым летам, вы, магчыма, маглі бачыць кліп іхні з каверам, вось, з каверам адной з песняў пачалога. Вось. Паказваю. Вось гэта яны рабілі кліп, яго вось выкладалі нават CD Projekt, карацей, яны скаапераваліся з CD Projekt'амі і зрабілі кавер на два трэка. Вось гэта Steel for Humans і Silver for Monsters. Я мела шчасцейка у гэту суботу танчыць пад гэта на канцэрце. І гэта яшчэ было больш ачмурэнна, чым у запісе. Дарэчы, фан-факт. Хаця, добра, не буду, напэўна, яго распавядаць, а то... распавядаць. Добра, Краш, ты тут? Фан-факт распавядаць, калі не, то я не буду распавядаць фан-факт. Ну, яны, карацей, класны, вось у іх ёсць кавер, але чым яны адметныя? Тым, што яны самі пішуць песні па Ведзьмару, і не толькі па Ведзьмару, а яшчэ па міфалогіі, збольшага славянскай, але не толькі. Вось дзе там... Вось у іх ёсць класны кліп, вось пра Енніфер. Вось у них ёсць песня пра Енніфер на чэшскай. Гэта проста з канцэрту. А кліп... Добра, ёсць кліп пра Ведзьмара. Во, фан-факт. Краш кажа, што можна фан-факт расказаць. Карацей, вось гэты кліп, што яны рабілі для Блін, і тут не кліп. Карацей, той кліп, што яны рабілі для CD Projekt'аў. Добра, трэба распачаць з таго, што Краш знаёмы асабіста з салісткай гэтага гурту. Яшчэ з даўніх часоў, калі Краш займаўся гістарычным фехтаваннем. Вось. І, карацей, ён потым, менавіта ён звёў CD Projekt'аў з гэтым гуртам, і гэты гурт потым вось зрабіў гэтае відэа для CD Projekt'аў. І 2 відэа нават. Вось фан-факт. Добра, я вам пакажу. Во, Енніфер, знайшла.
Музон просто бомбічны у іх. Гэта капздец. Тупо кайфы. Zlou hodinou všechny hvězdy tančí, zlou hodinu ty znáš. Zlou hodinou svítí oči dračí, zlou hodinu teď máš. Volá si smíš a svůj cit skrýváš, jenže si v ní tak zrádná. Pro tebe je jen hrou černých kouzel, jako ledový střep hladná. Až zavře slunce svůj zád, О, гэта яшчэ была солістка. tvá duše ve větru létá. Svěntahu oči v něm září, jako blesk vodného léta. Nefer, kdo ví, kam teď kráčíš, je nefer. Je nefer. Добра, гэта пра Енифер. Давайте я вам яшчэ кавалачак покажу іхніх. Гэта ўжо старое, ну то бок 4 гады таму відос, а вось і гэта з новага. Так. Мне здаецца, там няма голых срак. Калі я не памятаю. Здаецца, не. Здаецца, няма голых срак. Дарэчы, наконт кап-стрыма. Магчыма. Напрыканцы, добра, да канца не будзем глядзець. Мне здаецца, альбо тут, альбо ў сабаце срак, альбо і там, і там. І там, добра, дзякуй. Ну кайф, спадарства, ну. Oheň plá, když tančíš z rána, nevnímáš, jak venku svítá v temnotách, se slunce skrývá. Так, голая срака, Блин, пропустила сраку. Tvůj končí boj, co Бан. směrem svádíš. Lákavé, jak vína číš, omámí tě svítání. Ну вось, карацей, як вам? Мне вельмі падабаецца, вельмі класны кліп і вельмі класныя песні просто. Муа. Мне вось падабаецца ўвогуле увесь сюжэт з Маранай, вось багіняй смерці і зімы і тым, як сустракаецца вось з багіняй лета. Вельмі крута, вельмі класны матыў, вельмі прыгожа. Карацей, калі вам дуже падабаецца такая музыка, я вам дуже раю паслухаць іхнія іншыя песні. Просто тупо топ. І кліп у іх прыгожая вельмі. Добра. Вось тут зараз будзе шмат срак, таму я выключаю спадарства. Захочаце паглядзець самі? Глядзіце, будзе вам усё. Вось шукаеце Даларэй, Остара. Всё. Ага, у мяне GeForce Now трошки тупіць. Зараз все будзе. Все, мы вернемся до кіберпанку.
Там карацей, добра, я яшчэ пакуль раскажу пра канцэрт, пакуль у мяне кіберпанк загружаецца. Карацей, там вельмі, што мне спадабалася на канцэрце, там было шмат людзей ва ўсялякіх розных строях тэматычных. Я такога, напэўна, так шмат, каб было людзей у строях, я ўвогуле такога ніколі не бачыла. Мне было вельмі прыемна, таму што я сама была ў строі. Было вельмі класна. Адзінае толькі што мне амаль нічога не было зразумела, тому што я не ведаю чэшскай мовы. Ну, тым сэнсе, калі музыкі размаўлялі з аўдыторыяй, я такая вось як котка ў меме, такая га? Га? Асабліва, калі яны там кажуць, вось рабіце тое, я такая га? Ну, я вось разумею, они кажуць слова кола, сабрацца ў кола, напэўна. Га? Вітаначкі. Все, запускаем. Ну, слухай, мабыць, ты бачыў, а цэнзура на твічах усялякіх не. Таму я не хачу з ёй гуляцца і яе напружваць. Хаця кіберпанк таксама ён, ну, гэта гульня 18+, і на мой стрым не пускаюць людзей. Ну, карацей, у іх просяць сказаць, што яны дастаткова дарослыя, каб яго бачыць, яго глядзець. Таму сраку, напэўна, можна паказаць. Запускаецца. Вось зараз будзе графон нарэшце. Убачым засранае метро ў графоне. Паплачам, магчыма, ў хаце. Зараз трошки па-за кадрам вам наладу ўсё зраблю. Ага, у мяне раздзяленне экрану. Зараз правільна я пастаўлю, а то нешта замала. Мову памяняць. І графончык на ачмурэнныя налады. О, трошки памяняліся налады, дарэчы. Глядзіце. Я трошки не пазнаю, як што працуе. Добра, магчыма, ось так. Ну, назва квеста, канешне, забівае. Уф. Ды каму трэба касмапорт, калі ё метро, спадарства? О, нешта фэпасаў замала неяк. Чаму мала фэпасаў? Верніце фэпасы. Ага, каб я яшчэ... Што гэта ўсё такое? Ну, у мяне было на ультрах раней. Відаць, цяпер не пацягне. Добра. Ну, нібыта лепш стала. Мо і не. Ці не?
раней яшчэ можна было наладзіць вось раздзяляльнасць, рэзкасць, цяпер яе нельга наладзіць. Дзіўна. Добра. Метро. Метро. Я абяцала метро. Мы едзем на метро, і нам трэба да нашай пані, ну, да сябе ў хату. Добранька, дзякуй вялікі за тое, што завітаў. Файнага табе вечара. Няхай усе справы хуценька павырашаюцца, і ўсё будзе добра. Метро. Так, нам трэба, напэўна, так, пачакайце, не. Давайте спачатку паглядзім сюды на мапу, і нам трэба прыехаць. Ага, нам трэба ў Глен. Глен гэта у Хейвудзе. Гэта даволі блізка, можна нават пешшу дайсці, але навошта, калі у нас цяпер ёсць метро, і у нас ёсць праязны на метро. Ага, значыцца так. Во! Глен, мы можам на жоўценькай туды трапіць. Цудоўна, слухайце. Ось, цудоўна. Тады давайте паедзем на жоўценькай у бок Санта-Дамінга. Ой, слухайце, яно так яшчэ прышпільна робіць кола. Цікава. Ці, мабыць, яшчэ пакатацца па метро? Столькі магчымасцяў. Мабыць, кола зрабіць. Соркі, што стаю на праходзе. Я думаю. Мне падабаецца, што па самым, напэўна, важных месцах сапраўды едзе гэтае метро. Вельмі зручнае. Давайте так зробім. Мы поедем до Монро і Саган, ці Саган. Потым перасядзем на Элісан Плаза, а з Элісан Плаза можна даехаць да Глену, напэўна. Ну, просто каб як мага больш пакатацца па метро, зацаніць. Таму поедем у бок Санта-Дамінга, але паглядзім, як будзем сябе адчуваць. Мабыць, поедем трошки больш. Давайте музычку включим. Классика. Ну шо? Шо, Планктон? Як справы? Нормально нам вагончик далі, да рэчы, гэтым разам. Якія краявіды, ну? Яна паказвае наступную станцыю? Што, сур'ёзна? Гэта ўсё функцыянальнае. Я не ведаю, чаму я так здзіўляюся. Мне просто так прыемна, што гэта ўсё функцыянальнае. Сапраўды, яны ж былі ў метро. Не, ну трэба тады гэта быць асцярожнымі. Мабыць, зараз мою сраку таксама абрабуюць, таму што я за Расакай звязана, я ж працавала там раней. Блін, я рэальна як Дэвід. А яшчэ я бачыла, быў жа
Nabunike. І быў жа яшчэ трэйлер кіберпанку, дзе Ві знаходзіцца ў метро. Вось цяпер мы сапраўды ў метро. Ну, блин. Слухайце, гэта рэальна тут жа ёсць кальцавая галінка. Мне здаецца, гэта зялёная яна кальцавая, то бок можна тупа сядзець і пярдзець. Блин. Во, бачыце, вось наша станцыя Глен Норс, паўночны Глен. Гэта тое, куды нам трэба. Наступная станцыя Кастрычніцкая. Пераход да цягнікоў ад заводскай лініі. Make room for fellow travelers. One seat per passenger, please. Все нормально, нормально. Буду сидзець одна. О! Добра, но нам сюды не трэба. When listening to music or other content, please use headphones or an equivalent implant. Слухайте, цяпер я рэальна хачу мод, каб можна было, ну вось, аб'явы, як у метро менскім. Яны абсалютна не будуць пасаваць, але Alexander Street. можна проста будзе потым запісаць відос і зманціраваць, каб былі гукі. Я такі зраблю потым. Трэба ж карыстацца тиктокам нейкім чынам. Блин, слухайце, я не ведаю. Ну, зраблю тикток абавязкова. Дарэчы, наконт тиктока я вельмі здзіўленая. Там вось за апошнія 2 тыдні, 2 ці 3, карацей, там 2 відосы заляцелі. Я вось выкінула перад выходнымі відосік, і ён знову заляцеў. Я ў шоках абсалютных. У тым сэнсе, што гэта вядомасць. Да мяне людзі прыходзяць, людзі падпісваюцца на мой Twitch. Ну вось, фаловяць мяне. Прыходзяць з тиктоку, я вельмі здзіўленая. Вау, вельмі круто. Што так можна было? У сэнсе, я разумела, што, магчыма, людзі, якім я магу быць цікава, яны знаходзяцца на тиктоку, але я не чакала, што іх так шмат. You're now at У сэнсе, людзей у тиктоку, якім мой контент будзе падабацца. Дзівосы. Не, ну рэальна, гэта для мяне дакладна плюс 20 гадзін чыста ганяць на метро ў кіберпанку. Для мяне чыста задавальненне. Вось сядзець, разглядаць. Можна яшчэ паліць за кожным. Вось, ведаеце, калі села батарэйка на тэлефоне, і ты такі, ну што, будзем глядзець на замбі навокал. Вось, ты хто такі? А ты? H10. О, гэта наша хата, звычайна, мегабілдинг H10. Во, цікава, а ці хтосьці тут чытае кніжкі? Напэўна, не. А, так, мы знову на спатканне едем. Давайте. О. Блин, вось мне... Я сумую по анімацыі, яна мне падабалася. А цяпер просто мяняецца неяк непрышпільна. Я ў метро звычайна ў тэлефоне. Вось хтосьці размаўляе па тэлефоне ў метро. Яшчэ размаўляе. Тебе... Ну, хаця тут даволі ціхае метро, не тое, што ў Менску. У моем горадзе няма метро, не разумею ваши прышпілы. Ну, магчыма, для чалавека, які не мае ў горадзе метро, магчыма, сапраўды незразумелае, просто я не ведаю. Яно неяк побольш па-хатняму адчуваецца праз гэта найт-сіці, таму што я шмат ездзіла ў метро. Я ездзіла ў метро штодня ва ўнівер 5 гадоў. You're now at Mega Building. Ой, вітаначкі, так, Династі 99, калі я правильно прочитала, спадзяюся. Вітаю ў каціным клубе, спадзяюся, табе тут спадабаецца. Ты прыбыў ці прыбыла на станцыю коцікаў. Наступны прыпынак, кайфовы стрым. Тут мне здаецца, магчыма, павінны быць нейкія... Цікава. Мне здаецца, якраз у маіх апартаментах у Глене
Sagan. О, до речі, наш припинок, калі я не помиляюся. Так, тут нават бачно, што можна перасесці на галінку. Вось, мне здаецца, у маіх апартаментах гэтых лофтаўскіх якраз. Ось, праездны наш. Кніжкі. Я люблю метро, зимой теплую, летом не спекотно, з маліны да ўручча. Во. Я памятаю, што я на першым курсе свайму сябру в універы сказала, што вось метро ідэальнае месца, летом не спекотно, зимой не холодно. Ён сказаў, вось ведаю я одну такую кніжку, табе спадабаецца. А я якраз ужо прачытала 20 кніжак з гэтай серыі. Ну, я про метро 2033, і потім сусвет метро 2033. Ось наш припинок. Monroe and Sagan. Все. Приехали. Ну, карацей, напэўна, гэта сапраўды прышпіл для тых, хто проста любіць імерсію, але хто яшчэ пры гэтым любіць метро і мае ў сваім горадзе метро, гэта захапленне сапраўды. Ну, я кажу, проста па-хатняму адчуваецца. Гэта калі б тут яшчэ былі нейкія аўтобусы, трамваі, але гэта файна, што іх тут няма. Ну, тут насамрэч прыпынкі фаст-трэвел у гульні, гэта прыпынкі грамадскага транспарту. Калі б тут яшчэ былі бусы, было б файна, але, ну, у сэнсе аўтобусы. Вось, але... Ну, карацей, уявіце аўтобус у кіберпанку. Я не ведаю, калі вы карыстаецеся грамадскім транспартам. І якім? Ну, карацей, у гэтым нешта такое хатняе, вельмі утульнае. Калі такі элемент паўсядзённага жыцця у гульні, у якую ты гуляеш. У нас першы Макдональдс у горадзе адкрыўся тыдзень таму. Ну, я віншую. Калі табе падабаецца Макдональдс, тады я віншую. 2 кіламетры, не халера тут, конечно. Блин, я не туды пайшла. Соркі, спадарства. Думаю, чаму так далёка? А я пайшла не туды. Мне ж трэба перасесці на іншую галіначку. Зараз будзе. Дзе метро? О, дазвольце. Я пайшла. Ну, у горадзе, дзе я зараз жыву, метро таксама няма. Просто гэта ўжо мінуўшчына для мяне. Ты, дарэчы, любіш Макдональдс? Вось мне цікава. Тут аўтобус у катсцэне? Якой? Я ў Мак, а не нагой. Там такія чэргі, як... Ага. Яго ў баню. Ну, слухай, ты пачакай просто, не ведаю, пэўны час, калі табе цікава. Мне здаецца, хайп з часам сыдзе. У спойлернай. Дзякуй вялікі, што тады не праспойлерыў. Я вельмі гэта шаную. Мегапайзерскі. Так, мы зараз знаходзімся на Монро. О, тут, дарэчы, 3... О, вось гэта Кастрычніцкая. То бок тут 3. Ці на Кастрычніцкай? Так. Не, на Кастрычніцкай жа нельга перайсці на новую галінку. Добра, адбой, адмена. Гэта вакзальная і плошча Незалежнасці. Вось там можна перайсці. Добра. Во, бачыце? Вось гэтая зялёная. Мы можем Не, мы на жоўтенькай прыехалі. Давайте на зялёнай можна катацца без конца. Спадарства. Вось гэта топ. О, тут нейкая... Больш багацкая, глядзіце, гэтая лінія. Нейкія карпараты нават ездзяць. Нават не засрана.
Бачите? I'm on Jig Street doing whatever I please. A Joy Toy wants me to come and test her expertise. I'm plotting on Jack and Corporal. Блін, ну я просто... Мы можем зараз реально просто сидеть, пердеть, бясконца на гэтай кольцавой лініі. А. Давайте у вакенца паглядзім. Які від, матка боска. Не, ну 11 з 10 гаспадарства. Ну, гэта правда. У Макі ежа, яна супер оверпрайс, хаця я памятаю, што вось калі я адарвалася ў сваім жыцці у Менску якраз да Маку, вядома, я шмат туды хадзіла, калі мела магчымасць. Вось. Але яно сапраўды таго не варта, і ежа там не такая ўжо смачная. Яна здавалася смачнай проста праз тое, што ну вось хацелася мне далучыцца да гэтага. Ну, ў сэнсе да гэтай культуры, да гэтага хайпу, але ну, і ў дзяцінстве мне хацелася ў Мак, бо рэклама па тэлебачанні, але у выніку ежа там не смачна, і зараз, калі мне прапанаваць, вось я буду ў цэнтры горада, і мне прапануюць зайсці ў Мак, я скажу, ну ты, канешне, можаш браць, але я напэўна, лепш у нейкім іншым месцы сабе ежы возьму. Сапраўды лепш кэпсік узяць нейкі. Гэта больш падобна на ежу. Мабыць, я проста старая, канешне. Блін, слухайце, як гэта прышпільна бачыць на Эціце трошкі з іншага ракурсу. Таму што, ну, мы ж зараз знаходзімся на вышыні. Ну, я просто... Клас. Мне Мак падабаўся толькі зімой, там можна пагрэцца. Яшчэ ў прыбіральню схадзіць бясплатна. Я Мак-кафе люблю, прыехаў у чужую краіну, 6 раніцы можна ўзяць каву з круасанам ды да Wi-Fi падлучыцца. Ну, гэта праўда. Яшчэ, напэўна, Мак можа падабацца тым людзям, якія не любяць сюрпрызаў. Меморіал парк? Найс, слухайце, круто. В тым сэнсе, што вось калі ты хочаш прыехаць у іншую краіну, але есці штосьці знаёмае, то, вядома, Мак гэта вельмі класная штука, таму што ты сапраўды з'еш штосьці знаёмае без сюрпрызаў, не трэба нічога прыдумляць. Жорстка. Ну, я неяк занадта пахваліла. Все ж таки тут срач ёсць. Блін, як круто. Гаспадарства, я просто не магу. Можна сидзець вось сапраўды чытаць часопіс. Чисто уключыць у фоне і рабіць выгляд, нібыта ты такі эмбіент, едзеш у метро у Найт-Сіці. Ну, топчык. Часопіс, ну. Ну, дарэчы, ё лапкі. Давай прадказанне дам. У нас яшчэ прыпыначкі на гэта. «44. Дзякуй. У цябе старонка з пікмінам. І напішы радочак, калі ласачка. Шесть. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Запрошенням до шукання скарбів, подзівяю фауни чи зроблення репортажу до ТВ. Карацей, тут є сполучення, яке перекладається як
пошук скарбаў. Я думаю, што з гэтага можна зрабіць прадказанне. Хутчэй за ўсё, у бліжэйшы час ты... Next stop. Glen Гэта вось Falls. наш прыпынак. Табе трапіцца нейкі скарб. Вось, ты знойдзеш скарб. Магчыма, гэта будзе не грошы, хаця будзе файна, калі табе заданацяць. Вось, ці нейкая камішка будзе файная, але хутчэй за ўсё, карацей, нешта вельмі прыемнае будзе ў бліжэйшы час. Магчыма, гэта пра пачуцці. Эмацыйны скарб. Блін, не даехалі, добра. Я спадзяюся, мы даехалі да Глену. Так. Не, я ў Корбаплаза. Я зарана выйшла. Блін, хто разбіў? Халера. Мы зараз знаходзімся. А, не, нормально. Мы у Хейвудзе мы даехалі. Фуф. Я спадзяюся, што сапраўды гэта будзе вельмі прыемны скарб. Блін, слухайце, класна, я не магу. Ауч. Соркі. Гэта не я, гэта моя сістэма абарончая. Блін. Мяне шукаюць. Халера. Дарэчы, сёння я праз выпадковы відос на Ютубе даведалася, што аказваецца, памятаеце, я вам паказвала, што вось з'явілася вось гэтая штука, што вось ліміт нашага цела, які нельга перабольшваць, калі ты усталёўваеш у сябе імпланты. Дык вось, аказваецца, я нават не спрабавала. Тому што я такая ўся, ну, па правілах давайте. Яго, аказваецца, можна перабольшваць. І па ходзе. Нейкім чынам яго можна перабольшваць, магчыма, праз гэту штуку, але яго ў гульні можна перабольшыць і праз гэта станавіцца кіберпсіхам. Я нават не ведала пра гэта. Ты можаш рэальна станавіцца кіберпсіхам. Перк патрэбен. Окей, зразумела. Ну, карацей. Вау. О, мы што? Мы па ходзе выйшлі на гэтай. На Пушкінскай. Ну, Пушкінская. Амаль. Глен гэта Пушкінская, я зразумела. Хаця, хутчэй па месцазнаходжанні, напэўна, больш грушаўка нейкая. Ці, ну, у Пушкінскай галоўнае выйсці ў правільным напрамку, але хто яго ведае, гэта правільны напрамак. Я ніколі не магу там адразу зразумець, куды ісці. Так, гэта нейкія... Блін. Ну вы ж не будзеце да мяне чапляцца. Я іду на спатканне. У мяне справы. Не, яны не паляць, нармальна. Зараз тут тэрыторыя Валентінас. Галоўна, каб яны да мяне не чапляліся. Зразумела, дзякуй вялікі. Я не глядзела яшчэ, я, шчыра кажучы, я нават не ведаю, хачу я глядзець ці не, таму што я хачу, я вельмі вялікая фанатка 10-га Ідоны, але я тое, што паспела ўбачыць у Твітары, там кажуць, што вось гэта тлумачэнне падставы, на якіх Дона і 10 вярнуліся, яны неяк увогуле сруць вельмі жорстка на канон, і я не ўпэўненая, што мне гэта спадабаецца. Яны слухаюць музыку нейкую? Што вы слухаеце? О! Не паліце, не паліце, не паліце. Кабздец. Яны затрагерыліся.
Вось я менавіта праз тое, што я шмат гадоў таму вельмі блізка да сэрца прыняла вось тое, што Дона сышла і потым сыход 10-го, я не ўпэўненая, што я хачу глядзець. Я хачу кшталту, але я не ўпэўненая, што вось дужа-дужа хачу. Блін, вось дарэчы, мне здаецца, што метро яно падштурхоўвае яшчэ больш хадзіць пешшу па горадзе, і гэта трошкі іншае адчуванне ад гульні. Карацей, мне падабаецца. Топ-кантэнт. Дзе тут пераход? Я аднойчы, маючы гэты перк, біўся з ворагамі, а тут як пачне рагадаць. Слухай, цяпер я хачу сабе такі білд. Блін, гучыць супер крыпова. Мне падабаецца. Гэта, напэўна, жорстка напужала цябе. Ці не? А, там гэта зверху пераход. Во, бачу яго. Давайте, калі тут няма... Ты не гэта, не... А где тут подняться? Во, поднялись. Нормально. Мне здаецца, сюды я яшчэ ані разу пешшу не ішла. Ха. А, не. Ха. Небяспека. Во, вось тут пераход. Файна. Давайте. Волк ці не волк? Не, не волк. Ідзем. Гэта не я. Яны самі. Прыгожае оружие. Мне вось цікава, ці мы можам гэты праязны убачыць у нас. Ці недзе ён ё. Мы ж гэты прадмет неяк атрымалі. Ці, мабыць, не. Ну, добра. Цікаво. Добре, дайте мне хвилинку. Я вернуся зараз. Нешта я не разлічила за наркотиком. А. Ён все ж таки дядзё?
ну гэта не consumables дакладна. Цікава, ці такія карткі друкуюць, ну чыста... Блін, а уявіце зрабіць сабе такі чахольчык з, ну, на праязны ў Менску. Вось гэта штука, канешне, топ. На апошняй вось гэта... Ці гэта ў інвентары на апошняй? У інвентары, окей. Дзякуй вялікі. А, во! Слухайце. Блин, я выкинула ці што? Будзе няёмка. Не, на месцы. Ці як яго можна паглядзець? Добра. Вось мне цікава, ці можна зрабіць сабе такі чахольчык на яго, ну, на праязны ў Менску. Скінчык. Было б, напэўна, прышпільна. У мяне вось тут няма метро. Хаця тут можна мець праязны ў горадзе, але мне няма за чым. Я амаль не карыстаюся грамадскім транспартам, таму што ў хаце сяджу. Не таму, што я багатая. Блін, круто. Добра. Я хуценька вярнуся. Не губляйце. See me in the nighttime. They don't wanna see me in the nighttime. They don't wanna see me in the scope side. Red light, headshot, missed it, my time. They don't wanna see me in the nighttime. They go to bay. I am a great with the way. Whether 22 or the 38. That is 60 ways for you to die. Best to call your bitch and go get a skate. It's gone. You don't belong. Red on your face. You overdrawn. If you got my money, it went alone. I want it back. I ain't talking about jacks. They don't want me in the city at night. They don't want me in the city at night. It's my city and it might get shitty and it might get gritty in the morning light. Hello, hell no. I'm about to put you in a chokehold. I'm about to show you something that you should know, but you never know. Waste paper, don't chase paper. May keep your head tight, keep it tight, but don't fade that. Get thrown about me. Either you're the man or you're the mouse. Listen to me, dog. We don't need to talk. You don't need to scream. You don't need to bark. You had your chance. You wasted that. Now I'm the kitchen and you on the rack. Spaceships running in, taking over, shooting stars. Will they follow? I just know I can take this over. I just know I can run you over. They don't want me in the city at night. They don't want me in the city at night. It's my city and it might get shitty and it might get gritty in the morning light. Hello, hell no. I'm about to put you in a chokehold. I'm about to show you something that you should know, but you never know, no. They don't want me in the city at night. They don't want me in the city at night. It's my city and it might get shitty and it might get gritty in the morning light.
Знову вітаночки. Вітаночки, новий чоловічок у чаті. Так, я бачила, що там проігрується анімація, як Ві крутить у руках проїзни, але я не поспіла розглядіти, мені ж цікаво. Недостатково показали. Вітаночки, вітаночки. А, гульня. Нові люди приходять. Вітаю. Приємно дуже зараз. Калі я не помиляюся, то треба гадзіну паглядзець для кожнага з прадметаў. Але я могу памыляцца. Я, на жаль, не вельмі дуже разабралася, як працуе сістэма дропсаў гэтым разам. Мне здаецца, трэба паглядзець за кожны прадмет па гадзіне. А прадметаў усяго... Зараз пакажу. Прадметы. Не. Вось гэта. То бок боты, штаны, куртка і шлем яшчэ. Мне вельмі прыемна, што ты мяне знайшоў. Але калі што, нас значна больш, можна паглядзець унізе маёй старонкі. Карацей, спасылкі на іншых беларускамоўных стрымераў. Не тое, каб я цябе выганяю, але калі што, ты можаш яшчэ знаёміцца з іншымі, калі табе мяне не хапае адной. Нас вельмі шмат. Усё, цудоўненька, дзякуй за тое, што мне сказаў. Я цяпер буду ведаць, і калі мяне будуць запытвацца, я буду людзям адказваць. Таму што я гэтыя дропсы ўжо раздавала з рэлізам Phantom Liberty, і гэтым разам я ўжо не так добра разабралася, як гэта працуе. Таму што яны ў мяне мяне ўжо не так прынцыпова ведаць, як іх атрымліваць. Едзем, вось зараз, магчыма, будзем плакаць, не ведаю. Таму што квест так называецца, жэсць. Новы квест. О, Джудзі! Вітаю, пані. Яна нам романтичну музику включила. Добре. Well. Oh, hey. Don't keep me waiting. У нас сапраўды спатканне? How's Virtue Tuning going? Scroll anything preem lately? Depends what you call preem. Does smut count? Guess I kind of have to be into a little bit of everything. When it comes to virtues, I'm mostly in it for the intel. You mean seeing who killed who, using what? Слухайте, гэтага так не хапала ў гульні, так само. It's art. Come here. Now for some fun. If I wasn't always on the move, you and I would spend more time together. Enjoy life. Quality over quantity. Адвал усяго. Then you and I are leaving this city once and for all. Давайте яшчэ паразмаўляем з ёй. Let's talk for a little while longer before I have to Delta somewhere. For you, I've got all day.
How's virtue tuning going? Scroll anything preem lately? Depends what you call preem. Does smut count? Always wondered. Why the smut industry? Isn't it obvious? 2 minutes of real feels a week's pay. Sure, but I thought someone like you wouldn't be into the whole objectification thing. Objectification. Not in my virtues. I love what they do, and that's why everyone wants to feel them. Can't fake old school emotions. Яна ідзе за намі. Слухайце, я разумею, што гэта нібыта дробязь, але праўда, мне так не хапала вось гэтая магчымасці ў кіберпанку. Я думала пра гэта. Одиннадцать з 10 спадарства. Гульня? What's new at the Mox? Susie isn't giving me the time of day, as usual. Couldn't you replace Susie and lead the Mox? No way in hell. I'll stick with tuning virtues. О, я можу зробити їй гарбатки, магчыма. If you haven't noticed, I'm not much of a people person. How'd you hook up with the Mox in the first place? I thought Susie Кава. and the gang could really change something in this city. I believed in them. Winded up business as usual? I mean, А я не можу ёй? I wouldn't go that far. Я Joy хочу towards ёй Mox will прапанаваць. change for the better thanks to them. Абдыманачкі. З ёй Still thinking можна... about leaving Night City? Yeah, Можна взаємодійничати у хаті. but as of right now, I've still got a reason to stay. Ну такий романтик, просто капздець. What's new at the Mox? Susie isn't giving me the time of day, as usual. Ага. Ну, гэта романтычная вячэра, канешне. Капздец. Гомзічак! Вітаю, Гомзічак! Вітанкі! Вітанкі, мур-мур-мур! Дякую вялікі за тое, што застаешся ў кацінай сям'і 14 месяцаў запар. Гэта за цябе будзе кіберпанкаўскі наркосік. Вітанкі, вітанкі, глядзі, у нас тут такі романтык. А хочаш, я табе метро ў кіберпанку пакажу? Карацей. Тут столькі ўсяго. Ой, дзякую вялікі за донат. Я зараз прачытаю, секунду. Мне трэба проста адчыніць іншае вакенца. На жаль, яно ў мяне не адлюстройваецца, дзе трэба. Секунду. Зараз. Трошки спалила сабе тут, вам тут все. О, дзякуй вялікі. Вельмі прыемна. Спадзяюся, што поспехі чакаюць толькі наперадзе. О! Дзякуй. Трэба пакінуць гэтае вакенца. Усё цудоўна. Вось мы зараз так файна бавім час у кіберпанку, проста не ўяўляеш. Зараз уявіш, калі будзеш з намі далей. Вельмі класна справа. Цудоўныя былі выходныя, цудоўны кіберпанк, усё супер. Як твае справы, як твая нага? Я вось тут арыгане наваражыла, што ты будзеш знову распачнеш стрыміць. Ці гэта праўда?
О, глядзі, у нас наша пані нашага сэрца, карацей. Во, кніжкі. Хтосьці пытаўся пра кніжкі. У нас ёсць кніжкі, але я думаю, яны выконваюць дэкаратыўную функцыю. Ёсць цікава. О, я ж магу новую пушку ўзяць. Мяне павінна быць. Так. Гэта ў мяне было. Во новае. Гэта Power Shotgun. Бяру. Я падпісана на Amazon Prime, таму мне выдала новую зброю. Бясплатную. Давайте замест рыдлёўкі возьмем, потым разбярэмся. Ой, цудоўна, цудоўна. Бачыш, Аргана? Я ўсё правільна наваражыла. Я мела рацыю. Гомзічак будзе на адпачынку і пастрыміць. Магчыма. Але лёс скажа, што хутчэй за ўсё. Ты, Гомзічак, сябе галоўнае гэта work-life баланс, усе справы. Мне здаецца, ты зашмат працуеш. Мы можем разом пойти спать? Не, я не хочу одразу идти спать. Stay with me, V. Come on. Да я зараз, я вернусь. Я хочу принять душ. Я душ хочу принять. Ну добра, я хацела яшчэ паляжаць, паабдымацца, але... Ну, гэта экалагічна. Мы сэканомілі вадзічкі. Не кажыце, што яна зараз голая. Ну, гляджу, люстэрка. А, божухна, не туды. Я не голая. Я апранулася. Ну. Матка, просто жесть. Што, няма моды на тое, каб я голая хадзіла, ці што? Яна была тут. Я думала, яна зараз будзе прыгожа хадзіць па маёй хаце. Ну, давай абдымацца. Давай абдымацца. Come here. Now for some fun. Не, ну сур'ёзна, проста тыя алды, якія яшчэ бачылі мае праходжанне Dragon Age Origins, мне здаецца, вы павінны памятаць, што ў мяне быў усталяваны мод, у мяне не шмат было мода усталяваная, але ў мяне быў усталяваны мод на тое, каб вось можна было абдымацца са сваімі палюбоўнікамі, вось з Морган мы абдымаліся, мы спалі ў намёце побач з ёй, і гэта не мод. Гэта тое, што дадалі. Бясплатна. Бясплатна. Мабыць, у нас проста, бачыш, не такія стасункі, каб пасрацца далі. If I wasn't always on the move, you and I could spend more time together.
Enjoy А, life. чмурець. Quality over quantity, V. Just focus on tying up all your loose ends. Я... And you and I are leaving this city once and for all. Добре. Добре, я потім опранусь у іншому. Try to. Helps to keep it at the back of my mind. Навіщо нам Guarantee it сюжет? does. People already say I've got a bounce in my step. Що, наукіс. Буська. Let's talk for a little while longer. Before I have to Delta somewhere. For you, I've got all day. Ну што? Ну, зараз дзень, але мы можам паспрабаваць гэта лечь у ложак. Напэўна, гэта мне вось цікава, а што будзе ў іншай хаце? Просто мне падабаецца гэтая хата, але калі б мы запрасілі яе ў мегабілдинг, слухайце, мне нормально, нормально. Давайте яшчэ каву ляснем. Прыкра, што нельга ёй прапанаваць кавы. Неяк гэта не гасцінна. Ані разу. Я б прапанавала. Cream as hell, right? Праўда, праўда. Вельмі прыгожа. У мяне... Можна глядзець вось зараз на гэтую лінію метро, і цяпер яна функцыянальная. Мы можам рэальна праязджаць праз сваю хату, бачыць хату сваю з метро. Патанчыць? Вось цікава. Вось тут мы можам яе пацалунькаць. Well, come on. Не можам уже. What's new at the Mox? Susie isn't giving me the time of day, as usual. Got another question on my mind. Shoot. Блін, ну рэальна цяпер хочацца перапрайсці гульню, таму што гэта знову пра імерсію, пра тое, што цяпер я звычайна вярталася да хаты, да коткі, а цяпер я магу вяртацца да хаты да Джудзі. Не той, каб котка горш за Джудзі, ці Джудзі лепш за котку, не, ну... Okay, we'll pick this up later. Ага, ну, слухайце, тады трэба будзе пазапрашаць яе ў іншыя кватэры, калі такая ўжо справа. Таму што гэта толькі адна з тых кватэр, якія напэўна, трэба яе будзе ў свой мегабілдинг запрасіць, таму што гэта вось галоўная кватэра Ви, так сказаць, кананічная. Добра, паспім трошачкі да ночкі. Ноччу можна пакатацца. Цікава, ці метро працуе 24/7. Цікава, яе яшчэ можна ж будзе запрашаць кудысьці? Ну, у сэнсе, у іншыя свае хаты. Ці гэта ж не разовая акцыя, праўда? Праўда? Гульня, праўда? Мы можам проста потым ёй пісаць. Што? Праязны.
Новые операции? Окей. Добре. Это ён мне подяку кидае. Все? Все. Раз 2 дні. Ай, класно! Все. Плюс 100 гадзін без праблем. Мне вось цікава, як гэта будзе працаваць, калі ўлічыць, што я раманшу ў гэтым праходжанні адразу 2 персанажаў. Гэта Рывера і Джудзі, ну просто так атрымалася, была цікаўна і атрымалася абодвух. Гомзічак, ты ці... ты, напэўна, у фоне глядзіш, ты ж працуеш, хутчэй за ўсё. Всё, я пакінула. Поехали знову ў метро. Давайте, я думаю, что наступны наш крок это поехать до хаты, до сваёй котки. Вось у Мегабилдинг 10. Где там квест? Вой, цудоўна, цудоўна. Всё, круто. Буду табе гэтым лоу-фай стрымеркай. Трындзець табе на фоне. Ну, слухай, мне было цікава, спачатку мяне атрымалася зарамансіць менавіта Рывера, потым я даведалася, што ёй опцыя такая з Джудзі. Ага, мне хтосьці напісаў. Во, Рывер. Ну, давайте паглядзім яшчэ з Рыверам. Не ведаю, не, я не хачу адразу пасля Джудзі муціць з ім. Мне нават неяк не ёмка. Мне Джудзі неяк больш падабаецца за Рывера. Так, давайте я пакуль што да метро пайду. Пакажу метро тым, хто толькі прыехаў, далучыўся да стрыма. Вось давайте завітаем да паўдзённага Глену. І ён якраз гэтая галінка метро нас давязе да нашага мегабілдингу. О, Гомзічак, хочаш табе пакажу... Ну, добра, гэта не зусім метро... Добра. Блин. Я нешта пра серабранку было на стрыме. Гэта я наваражыла спадарыне аргані серабранку. Ось, все. Вспомнила. Гэта не пра метро было. Але метро тут вельмі суперскае. Вось, просто успомнілі пра серабранку. І Арган сказал, что ты з Серабронксу. Вось. Вось, калі ты ностальгуеш па метро, вось зараз табе будзе просто топ-контент, таму што мы ідзем у метро Найт Сіці, якое нарэшце запрацавала, і зараз будзе кайфова. Калі я табе, шчыра кажучы, так зайздрошчу, таму што ты зусім трошкі пагуляў кіберпанк, у цябе яшчэ столькі ўсяго наперадзе, ты можаш пакатацца на гэтым метро падчас свайго праходжання, крыцей, ну топ. Мы тут былі, напэўна, ўжо і ўсіх раскідалі. Ну, відавочна. Хех.
Тому што мне кшталту кайфова зараз гуляць, але мне прыкра, што я ўжо прайшла амаль што ўсё. Мне толькі вось засталіся усялякія місіі, супер мега сайт-квесты. У тым сэнсе, што там, ну, дробязі, карацей. Сюжэта больш няма для мяне. А у цябе яшчэ столькі ўсяго. Яшчэ можна на метро пакатацца на квесты. А. Ну, з часам я згодная. Мабыць, у цябе гэта... Якія выходныя будуць калядныя, не? Ну, павінны быць нейкія выходныя ж. О! Я магу знову свае грахі, во. Всё. Мінус грахі. Ой, слухай, файна. Ну вось, і пастрыміць зможаш, і ў кіберпанк пагуляць. А, курва. Я ж грахі адпускаю. Не трэба мяне біць. Я грахамі займаюся. А! Ну і што ты робіш? Занятая я. Што робяць? Добра. Будзе файная нагода скарыстацца з новай зброі. А, боже, як херачыць. Ну, не зламала, лічы не жыла. Всё. Ну вось і схадзілі да метро. О, не, яшчэ нейкія бандюганы. Не. Я праблем не шукаю. А, гэта вышэй? Ці яны на ўваходзе стаяць і пасуць мяне? Вы гоніце. Добра. Зараз разберемся. Знайшлі мяне. Ну вось, канешне, галоўнае музыкай з радыё не перабольшваць з ёй, таму што свая музыка ў кіберпанку у сэнсе вось баявая, гэта яна таксама вельмі крутая і яе таксама хочацца слухаць. Так, дзе метро? Вышэй, напэўна. Во яно. Ой, зараз будзе файна. Спяшаецца, напэўна. Ну, поехали. Вы готовы, дети? Значится так, нам трэба вось на кальцавой, мы можем поехать вось... Не, каб нам трапіць да мегабілдингу, мы можем адразу сесці на чырвоную вось адсюль і ехаць у бок Ватсона. Вось, мы адразу даедзем да мегабілдингу.
Цудоўна. Як твои каточки, Гомсік? Калі маеш час, от кажы, калі не маеш, то окей. Яно павінна выключацца, я яго сама выключала. О. Ну давай, я бош самурая. Ці Цоя хаця б. Лепш самурая. Давай, я бош. Ён реально я бошыць. Ой, як круто. Such vigor. I got 2 words for you. Fuck off. Да нормально грає. Отчепися. Веслі, я бош. А можна дать подкинуть ему грошиков, не? Ой, файно, что котики нормально себя чувствуют. Wellsprings. А. Вельмі. Як атмосферно. Room for fellow travelers. 1 seat per passenger, Як please. круто, ну. Я вельмі чакаю, калі з'явіцца нейкая бабуля з выпечкай, як у дызелях, якая будзе Next прадаваць. stop, Alexander Street. Make room for fellow travelers. 1 seat per О, passenger. ён ебошить кавер на Чіпінин. Так, Джонні. Джонні, дед. Чуєте? Бро! Нормально, нормально. Лясну. Дед, ты тут? Не, дед не тут. Дед спить. You're now at Alexander Street. Please collect all personal belongings before leaving the train. Калі ласка, не пакідайце свае рэчы у вагоне цягніка. Ці неяк так казалі. Прыкра, што людзі тут ну, яны проста сядзяць, яны не выходзяць і не заходзяць, але Mega building. дакапывацца не дужа хочацца. Яно і без гэтага вельмі файна. Давайте станем у дзвярэй. О, вось там касмапорт. О, яны прыязджалі. Вось, о, яны на гэтай галінцы былі. Люсі і Дэвід, яны ехалі на гэтым цягніку. Яны праязджалі праз касмапорт. Ён прыязджаў на пачатку анімэ. Вось, значыцца, на гэтай стужцы ён быў. Ну, на гэтай галінцы метро. Блин, як топова, ну. Тут можна устаць, націснуць на адзін, Mega building. і ты устаеш. Вось можна стаяць. Усіх гэта бесіць. Всё, выйшлі ў мегабілдингу. Блин, як зручна, капец.
Значыць, це так, вось мы зараз у мегабілдынгу. Вось яшчэ на 7 едзе мегабілдинг. Мы у файным мегабілдингу, потому что до нас едзе і до 7 едзе, а до астатніх не едзе, во лохі. Ну вось бачыш, штосьці ты не ведаў. Вось такое у нас огромністы апдейт такі, што і не ўсё ведаеш. Гэта круто, я лічу. Ну, тым сэнсе, што настолькі шмат усяго, што... О, нейкі замес. Мо дапамагчы? Неяк няёмка, што яны ля маёй хаты б'юцца. Не, я пабегла адсюль. Так, а дзе ўваход да хаты? Магчыма, можна неяк трапіць... А не, яно не адразу да хаты. Во хата. Ну, пад хату падвязлі, ну вы глядзіце. А, чырвоны. Соркі. Ну, люкс, просто люкс. Жыццё глухары. О, не ловіць ратую, ці што? Што, ліфт не працуе? Ну, пойдзем да гэтага. Блін, як круто. Яшчэ трэба будзе гэтую шашу знайсці, мне вельмі цікава паглядзець. Шчаслівая сям'я. Tiancha, kumquat. Блін, як круто. Я просто не магу. Мне, напэўна, нават не цікава глядзець, таму што я просто на ўсё, круто. Нібыта першы раз у жыцці ў кіберпанк зайшла, ну... У гэтым-то і сэнс, што не першы. Так прыемна. Вось трошкі сумна, канешне, разумець, што гэта хутчэй за ўсё апошняе. Ну, 99%. Што гэта апошняе дапаўненне, я думаю, усе 100. Такое вялікае. І больш нічога новага ў кіберпанку не будзе ўжо ад распрацоўшчыкаў. Ну, мабыць, толькі праз некалькі год, калі яны не захочуць зрабіць, як гэта з Вядзьмаром зрабілі. Нейкі апдейт, але вось гэта бясплатны апошні наш контент, велізарны апдейт з контентам. Трошкі сумна, але я была шчасліва і на 2.0, што столькі ўсяго дадалося і змянілася, і цяпер я нават не ведаю. О, дзед сядзіць у дэпрэсіі. Не, ну можна ўжо, напэўна, гэта... распрануцца. У мяне зброя ў руцэ? Чаму яна ў мяне ў руцэ у люстры? Хацела пакрасавацца? Ды дзед усё адно. Ён не ацэніць. Так, дзе котка, дарэчы? Нібулс? І на канапу дзярэ. Моя ж ты залатая, ну. Дзярэ канапу.
Ну, яна. Так, ну гэта канцэрты Лізі Уізі. Нам не трэба яго глядзець. З дзедам, хутчэй за ўсё, няма пра што гаварыць. Што ты там? Ну. Дзед у дэпрэсіі сядзіць. Сумуе. Ну, і тут нічога не змянілася. У маім родным мегабілдингу. Уся вось моя хата на месцы. Мне здаецца, скінчык новы з'явіўся, ці што? Мабуть, падаецца на хату скінчыкі. Добра. Ага. Да што там з коткамі? Цікава. А што? Чаму на мне нічога няма? Не павінна так быць. Так, где моя нетранерская? О, на месте. А, броник. Вітаночки. Добренько, давай я табе зараз пакажу, як гэта зрабіць. Я якраз знаходжуся у тым месцы, дзе гэта проста паказаць. Таму што гэта робіцца якраз у мегабілдингу 10, дзе мы і сидзім зараз. Таму што яна котка, якая жыве у 10 мегабілдингу. Я толькі апрану усялякае, тому што чамусьці пасля апдэйту увесь мой шмот знік. Мне трэба вярнуць вось усё на месца. Готовая. Ну, з анімацыяй мне неяк больш падабалася. Яно зараз бачна, як падгружаецца. Мне не падабаецца, як зараз выглядае. Такое сабе. Добра, давай пакажу. Глядзі, як гэта робіцца. Па-першае, што табе трэба, ну, хаця там, магчыма, гэта можна знайсці, але у некаторых з гандляроў можна знайсці ежу для катоў у гульні. Тут трэба шукаць, я табе дакладна не скажу, у якіх гэта павінна быць. Але трэба проста пахадзіць, і яны дзесьці будуць. Зараз я пакажу, як гэта выглядае у гульні. Не. Во, cat food, то бок гэта каціная ежа. Чаму я зглытнула? Добра. Гэта вось можна знайсці ў гандляроў, якія ежу прадаюць, ці нейкія там энергетыкі, ці яшчэ штосьці. Карацей, consumables, тыя, што прадаюць, тое, што можна з'есці ці прыняць. Вось. Карацей, купляеш каціную ежу, потым
ідзеш да хаты, то бок вось да гэтай хаты ў 10 мегабілдингу. Потым вось так, для тых, хто не хоча ведаць, напэўна, і не хоча спойлераў, напэўна, вам трэба зараз перастаць слухаць, зам'юціць мяне на 2 хвіліначкі. Всё, дамовіліся. Всё, цяпер я распавядаю. Карацей, вось ты знаходзішся каля сваіх дзвярэй да хаты, трэба павярнуць направа, ісці вось па гэтым калідоры. Ідзеш па калідоры. Во! І тут каля гэтай сметніцы, гэтага сметніку, будзе місачка, талерачка. І вось у гэту талерачку трэба накласці ежы. Каціная. І я ўжо не памятаю, як гэта працуе. Мне здаецца, трэба накласці ежы, і наступным разам, калі ты сюды прыйдзеш, тут будзе тусавацца Нібблс і есці гэтую ежу. Яна адразу не прыйдзе. Магчыма, яна прыйдзе адразу, але мне здаецца, што трэба табе пачакаць і вярнуцца сюды праз пэўны час, і яна вось будзе тут. І тады яе можна будзе ўзяць да хаты. Усё проста. Калі ласачка, я спадзяюся, што ўсё атрымаецца і Нібл стане таксама жыць у цябе. Блін, там напісана насамрэч ва ўмовах. Давайте я пагляджу ўжо. А то пытанні... У мяне запытваюцца людзі, а я і не ведаю. Давайте я зараз вам пакажу. Дропсы. 19 снежня? Давайте уже погляджу. Да, до 19 снежня. Так. Вось за 1 гадзіну боты, за 2 гадзіны... Не, за 1 гадзіну штаны, потым за 2 гадзіны боты, за 3 гадзіны пінжак і за 4 гадзіны шалом. Всё. Ну, теперь я буду ведаць адказ. Я не думаю, што я яшчэ буду стрыміць кіберпанк. Ну, можа быць. Але я не планавала. Так. Блін, а што яшчэ у нас было у абнове? Што я хацела праверыць? Так, нешта... О, божухна. Музыка. Спужала. Давайте я запрошу на спатканне Рывера. Джуді хоче на спатканне? Ужо? Слухай, я табе так зайздрошчу, божухна. Блін, цябе чакае столькі ўсяго, блін. Слухай, я спадзяюся, што я не наспойлерала табе нейкія рэчы, таму што я так вельмі вольна размаўляю. Я цалкам прайшла кіберпанк, таму я не зусім кантралюю свой базар. Вось, у тым сэнсе, што я магла штосьці табе выдаць, але я спадзяюся, што я табе нічога не сказала. Вось. І не сапсавала табе інтрыгу нейкую. Ой, цудоўна. Вой, я вельмі зайздрошчу табе, таму што прайсці кіберпанк, вось, гэта, я разумею, што гэта банальная штука, кшталту хочацца сцерці сабе ўспаміны і прайсці кіберпанк нанава, але, ну, рэальна, асабліва вось Phantom Liberty, я яго прайшла, у мяне згарэла срака,
Але божухна, гэта быў адзін з найлепшых экспірыенсаў у маім гульнявым жыцці, нягледзячы на тое, што я і плакала і вельмі фрустрыравала мяне гэтае дапаўненне. Тым не меней, гэта паказчык таго, што наратыў спрацаваў, ён мяне зачапіў, і гэта было вельмі крута. Не, ну, канешне, я магу адразу сказануць нешта, но я не хачу, мне не цікава. Давайте паспрабуем з рыверам пакуль што памуціць, калі ўжо нам дазваляе гульня. Назва квеста. Ты не адкажа. Ясно. Ага, нам трэба пачакаць, пакуль нам патэляць. А, не, пакуль напіша. 2 дні. З робота? З якога? Што там за робот в Phantom Liberty? Ну, сімулятор спатканняў. Мяне больш, чым задавальняе, шчыра кажучы. У тым сэнсе, што вось мне... Нягледзячы на тое, што у кіберпанку шмат такога вось не вельмі важнага, але імерсіўнага кантэнту, мне ўсё адно трошкі не хапала, таму што я ўжо тлумачыла, што я вось ролеплею, я адыгрываю у гульні на поўную, і мне трошкі вось не хапала такіх побытавых момантаў. Цяпер яны і я кажу, абсалютна шчаслівы чалавек. Трошки прыкра, што я ўжо прайшла гульню, і для мяне гэта ўсё не зусім своечасова, але гэта не значыць, што я не правяду яшчэ дадатковыя 10 гадзін у кіберпанку, проста мацаючы ўсе гэтыя новыя штукі, катаючыся на метро і атрымліваючы асалоду ад жыцця. А, шасцілапы, ну, я разумею. Ён класны, дарэчы. Вельмі босс, які запамінаецца. Ён складаны, але класны. У мяне срака згарэла не з хімеры, не з павука, а з таго, што трэба кіраваць аўто было. Стэлсіць на аўто, у мяне тады срака згарэла проста монументальна. Магчыма, я ўжо проста на той момант стамілася жудасны, і мне ўжо нічога не хацелася. А там яшчэ і стэлс на машыне, я да гэтага не была падрыхтаваная абсалютна, маральна, фізічна, геймплейна. Вось, і вось там у мяне сапраўды згарэла, менавіта ад геймплею. Яшчэ кажуць, я не ведаю, ці я хачу зараз гэта правяраць, але кажуць, што вельмі непаганы зараз стаў Адам Смешер. Яго значна зрабілі больш моцным і крутым. Не тое, каб я пакутвала дужа, калі я з ім білася. Мне хапіла. Сорки спадарства. Поехали. Мне хапіла, калі я гульню праходзіла, але кажуць, што стала больш складана. Другі робот з Phantom Liberty? А, гэта, напэўна, з той часткі гульні, якую я не бачыла, таму што я брала пэўны шлях. Добра, давайте поедем... Ага. Куды я хочу? Я хочу, напэўна, поехать у сваю мега-супер багацкую хатку, якая знаходзіцца на Меморіал парку, напэўна. Тады нам трэба... Які у нас план? Нам трэба, значыцца... Меморіал парк, ён і на кальцавой, на зялёнай, і на блакітнай. Мы можем перасесці, вось, даехаць да наступнай
вось гэтай Монро і Сейган перасесці на зялёную і даехаць да Меморыал парку. Напэўна, так я і зраблю. Значыцца, нам трэба... Так, гэта з Пасіфікі на Санта-Дамінга. Прышпільна, што тут трэба ведаць, як называюцца раёны, каб карыстацца. Даволі круто. Цяпер мяне зацікавіў. Але я шчыра, мне, не глядзячы на тое, што дужа цікава паглядзець, што зрабіць, калі абраць вось іншы варыянт у Phantom Liberty, але я не ўпэўненая, што я гатовая да гэтай фрустрацыі. Магчыма, мне трэба, каб прайшоў нейкі пэўны час, і ў мяне былі сілы вярнуцца. Зараз я не хачу, таму што я атрымала дастаткова emotional damage. Уначы, дарэчы, катацца па найціці нават больш прыгожа, мне здаецца. Просто паглядзіце на гэта. О, гэта музыка ў метро такая? У метро ёсць музыка? А не, гэта моя музыка была ўвесь час. Я думаю, нейкая класная, яе ў гульні не павінна быць. Гэта, дарэчы, плейліст з лоу-фай музыкі на кіберпанк. Па кіберпанку. Так, я не праходзіла іншы варыянт фіналу Phantom Liberty. Ну, я вось скажу, там просто у мяне так згарэла срака. Трэба выходзіць. Наша наступная была... Вельмі аўтэнтычны экспірыенс. Дык вось, я да таго, што... Ну, рэальна, мне цяжка было маральна гэта перажыць, я пакуль што не. Я ж ведаю, што там таксама адзін суцэльны боль будзе. Няўжо ўсе ўжо па 2 канцоўкі прайшлі? Во, поедем на... Не, нам трэба на блакітну. Блин, блакітна не тут. Ага, значыцца, мы можем поехаць... Дзе тут можна на блакітну перасесці? Можна паехаць на зялёны і перасесці вось якраз на кангрэсе, напэўна. Так. А не, нормально, едзе. Едзе да Меморыал парку, але хутчэй за ўсё нам прыйдзецца зрабіць такое кола. Там капец. Хаця я ўсё адно тут размаўляю, поедем на зялёны. Просто ехаць шмат прыйдзецца. Ой, а што за рэч? Цікава. О, дед! А ты що тут робиш? Ты що тут птушек поназбирав? Блин, до меня дошло! Это мем! Это мем! Гэта найлепшае выкарыстанне Кіану Рыўза у гульні. Я зразумела, яны кастанулі яго. Літаральна дзеля гэтага. Усё было дзеля гэтага моманту. Такая думаю, нешта мне напамінае, а потым я такая, гэта літаральна Кіану Рыўз. Вітаначкі, Даніла 335. Вітаю ў каціным клубе. Спадзяюся, табе спадабаецца, і ты не будзеш сядзець і сумаваць, як сумны Джонні Сільверхенд. Вітаю, наогул не сачу за кіберпанкам, тому не зусім разумею, адкуль аднаўленне пасля некалькіх гадоў з рэлізу, калі нехта ў чаце скарочана растлумачыць гэта сюжэтны дадатак ці нешта іншае будзе мець мою удзячнасць. Усё вельмі проста. Гэта проста вось тое дапаўненне, ну,
Карацей, вось гэты апдейт, які вось зараз ты бачыш, гэта проста геймплейны апдейт, ну, патч і невялічкі апдейт, таму што выйшла выданне, вось поўнае выданне гульні, то бок у якім і экспеншн Phantom Liberty і базавая гульня, вось выйшаў гэты вось суцэльны пак, вось Ultimate Edition, і вось менавіта да яго прыўрочылі гэты вось контентны апдейт бясплатны, дзе вось дадаюцца новыя штукі. Sarasti and Republic. Гэта не першы раз, калі CD Projekt Red за гэтыя 3 гады, якія прайшлі з рэлізу, дадае, ну проста выпускае нейкі патч бясплатны з нейкімі класнымі геймплейнымі штукамі. Гэта нармальная тэма тут. Але я думаю, што нагода гэта менавіта сённяшні рэліз Ultimate Edition. Так, галоўнае нам не забыцца, на якой станцыі выходзіць. Давайте уставім, паглядзім на мапу, каб не прапусціць. Значыцца так, нам ехаць... Мы не на Меморіал парку? Не, не падобна. Нам трэба на Меморіал парк. Всё. Сядаем. Next stop, Memorial Park. Кастрычніцкая. Ачмурэнна. Даехалі. Make room for fellow travelers. 1 seat per passenger, please. Я ў захапленні проста. Ты голубы з паперы, ну просто... You're now at Memorial Park. Все, выходимо, выходимо. Доехали. Я знашу спасылку на Джонні Мнемоніка по дарозе, што раней была зачынена. А, так ты ўсё ж такі змог знайсці гэтую дарогу. Вось, нам трэба на гэтую шашу абавязкова. Я пакуль што не знайшла, як туды трапіць, але гэта ў плане. Толькі я зараз хачу наведаць сваю хату. Блин, далековато. Мабыць, там была... А, там ёсць іншая станцыя метро. Давайте поедем на метро ўжо. Куды нам трэба. Нам трэба, напэўна, вось сюды. Нам, значыцца, на зялёную ці чырвоную. Не, гэта fast travel. Я не хочу fast travel, я хочу метро. Во. Не, я лепш на чырвоную. Яшчэ зялёная мяне невядома куды павязе. Во, яна мяне павязе. Не, яна не туды мяне павязе. Не трэба мне такое. Я лепш на гэтай, якая едзе з Санта-Дамінга да Вотсана. Вось яна мяне давязе дакладна. Так цікава за метро назіраць. Я вельмі баюся моманту, калі скончацца варыянты вагонаў. Гэта, напэўна, будзе не так ужо весела, але пакуль што гэта пачуццё першаадкрывальніка і тое, што ўсё такое новае і невядомае, вельмі прыемнае. Добра, дзе моя музыка? Топ-трек. Все, выходим. Добре, ще ні. You're now at О, Sarasti and Republic. дякую велике. О, тут станція. Як класно.
Все. Вось цяпер мы на правільную станцыю прыехалі. Блін, гэта так класна, ведаеце. Напэўна, ўжо 100 раз такое казала, але вось я амаль 300 гадзін нагуляла ў кіберпанк, але гэта такое прыемнае пачуццё, вось тое, што гэты Арасака клята, я на зялёны іду. Пусть курва. Там зялёны быў. Хацьфу. Карцей проста прыемна даведвацца пра горад з іншага боку, бачыць у гульні, якую я ўжо столькі часу правяла, штосьці новае. Ну, глядзі, ну, кшталту, добра, гэта скарочана, таму што яшчэ да 2.0 выходзілі кантэнтнае абнаўленне, вельмі класнае, якія таксама рэбалансілі нешта дадавалі. Некаторыя з іх былі прыўрочаныя да чагосьці, некаторыя проста такія, хоба, вось вам кантэнтны апдэйт. Не чакалі, а вось ён. Все, прыехалі. Вось моя багацкая хата. Паглядзім. Блін, вось рэальна класна вось гэтая тэма з партнёрам у тым сэнсе, што можна праходзіць гульню і між іншым проста хадзіць на спатканне са сваім чалавекам. Круто. Що там новини кажуть? Ні, давайте мультики глядеть. Нема мультику. Hello, Night City. This is Jillian Jordan with an N54 news campaign update. Exit polls for the Night City mayoral race have finally been tallied. Incumbent Weldon Holt of the Devolutionist Party received 47.8% of the vote, despite allegations of his complicity in the murder of Lucius Rhine, former mayor of Night City. But in a close race, Треба включити. Ну тут нічого нового. Добре, треба шукаць гэтую шашу велізарную. Думаю, гэта наш план наступны. І калі міне якраз 2 дні, то, мабыць, запросім кагосьці да гэтай хаты. Так, пухаць мы не будзем. Ну, вось гэтая хата, канечне, файная. Можна было Джуді і сюды запрасіць. Што, Арасака? Дзе Арасака? Гэта Арасака адлюстроўваецца? Кур у мяне тут Арасака? Прывіт Арасакі. Галоўнае, каб дзед не бачу. Сур'ёзна, так. Я хочу мотикаў, мне трэба мотики. Дзе мой аўтафіксар? Вы паглядзіце на гэта! Якая секси-машинка! Не, ну. Бярэм.
Можем собі дозволить. Ну просто секс. У-у-у. Якая? Вось пра Порш я чула, трэба яго зацаніць. Давайте паглядзім. Вось гэта прыгожая машынка, але не настолькі. Азер. Порш. Гэта кабрыялет, дакладна. Я памятаю, што на стрыме CD Projekt казалі пра кабрыялет, і я была ў шоку кшталту кабрыялет? Бярэм кабрыялет. Добра, што ў мяне шмат грошай. Боже, ну вось тут я задаволеная, што я прайшла гульню, у мяне да халеры новы квест. Май. А гульня не скончылася. Як кшталту карацей, калі паказалі кабрыялет, я подумала, што кабрыялет? Божухна, вось гэта клас. Хаця, канечне, метро мяне больш за ўсё. Сапраўды, ружовенькі! Ружовенькі! Вось гэта шопінг, канешне. Ружовенькі. Дзякуй вялікі Мегапазерскі за тое, што звярнула маю увагу на гэта. Ну, мінус грошы, але гэта было таго вартае. Расака. Так, я не ведаю наконт новых гонак, але я ведаю, што можна перапраходзіць старыя гонкі, якія можна было вось з Клэр праходзіць. Што іх цяпер можна перапраходзіць колькі захочаш. Добра, я хацела сабе сабраць нейкі больш casual look, каб у метро ездзіць і на мяне не пялілі. Ну і на спатканні там хадзіць. Так, зараз будуць цыцкі. Ага. Нейкія штаны, нібыта новыя. Добра, няхай будуць. Так, гэта не зусім casual. Дзе тут нейкія кросы? Не ведаю. О. Во, звычайныя кросы. Нормально. Я бачила, у меня нейкія з'явіліся белыя боты прышпільныя. Ці мне падалося. А во, ё, боты белыя, клас. Не супадаюць па ценнях. Якія?
Нормально. Скільки ж у мене шмоту? Мені подобається. О, ось ця штука виглядає непогано. Ні, погано. О, найс. Я як гэта жаніхі на вясковых вяселлях. Вся такая шрабрыстая, шрэбарная. Ну, блин. Во, идеально. Не, верните. Тости мне написал. О, хтосьці спер мой новый Порш? Нам трэба сперці свой Порш. Добра, ён зараз мне вышле апошнюю лакацыю. Добра, ну, калі мы едзем за Поршем, трэба выглядаць як самая багацкая пані на раёне. Я ведаю, што толькі што перапранулася, але трэба выглядаць максімальна крута. Дзе мой квест? Чакаем. Блін, вось я не ведаю. Вось будзе пагана, але я спадзяюся, што не. Ну, магчыма, неяк павінны былі зрабіць гэты апдейт дзед-френдлі, то бок для нармальным і для тых, хто гульню прайшоў. Гэта неяк несправядліва. Я вось што, чаму я да хаты прыехала? Мабыць, калі мы Ніблс, вось логіка, калі мы Ніблс шукалі у хаце, дзе мы жывем, мабыць, і тут трэба шукаць іншых котак у хатах, дзе мы жывем. Давайте я... О! Я не памятаю, дзе я жыву. Ну, добра. І зараз знову на гэтым паверсе пашукаю, ці у мяне яшчэ ідэя наконт котак, калі гэта сапраўды так, шукаць іх у месцах, дзе прадаецца каціная ежа. Я дакладна ведаю адно месца ў горадзе, ну, добра, на палову дакладна. Мне здаецца, я там купляла каціную ежу. Тут наўрад ці будзе бяздомная котка, таму я думаю, найлепшы варыянт шукаць котку ў месцы, дзе гэта ежа прадаецца. Гучыць лагічна мне.
мне думаецца. Ці, магчыма, яшчэ ёсць варыянт у гэтых у Вейстлендзе, у пустэчах, карацей, шукаць котку. Недзе вось у дзікай прыродзе дзікую котку. О, слухай, мабыць, котка у гэтых у номадаў. Добра, машына адкладаецца. Давайте пагонім да номадаў. Тут я нават фаст-трэвелам скарыстаюся. Дарэчы, я надоечы праходзіў квест у сапфіры, і мяне насмешыла, што Ніблс там адзначаецца як госця. Ну, яна госця. Мне здаецца, яны гэта сябруюць з Хэнсам, і ён яе запрасіў. Гэта ягоная +1 Ніблс. Таму яна госця. Вольная котка можа сабе дазволіць. Яна нават... А што пацвярджае той факт, што яна з Хэнсам, гэта той факт, што Хэнс, ён калі нас бачыць, ён робіць выгляд, нібыта ён нас не ведае. І вось Ніблс таксама робіць выгляд, нібыта яна нас не ведае. Яны згаварыліся, а насамрэч яны тусяць разам. Таму што гаспадар Хэнс дужа любіць котак. Ён вялізны фанат каточкаў. О, радыё запрацавала. А цяпер не працуе. Ха! У пустэчах радыё не працуе? Ці гэта баг? Цікава. Вось тут кніжкі у номадаў, але яны адмаўляюцца ад тэхналогій, таму лагічна. Ну, давайте шукаць тут, мабыць, будзе котка. Ну, я не ведаю. Я ўвогуле не ведаю. Ну, кшталту, магчыма, ты пра гэта ведаеш. Мегапайзерскі. Але я не хачу, каб ты мне ўвогуле ніякай інфармацыі даваў. Хачу сама знайсці, калі іх можна знайсці. Калі ўвогуле яны дадалі котак. Hey, V, thanks for all your help. Appreciate it. Добра. Калі я трымаю зум, то гульня забываецца пра тое, што я ў пустэчах. Right, I was saying something. What can I say? Saving people's asses is kind of my specialty. That's clear as day. Take it easy now. You hear? Гэта праўда. Ну, кшталту, Ніблс, там жа у апісанні пішецца, што Ніблс... Здаецца, гэта на вікі пішецца, што Ніблс гэта вулічная котка. Яна сама жыве ў мегабілдингу, і ты яе не робіш сваёй коткай. Ты проста запрашаеш яе да сябе, і яна вырашае жыць у цябе. Ну, кшталту, яна сама вырашае, дзе ёй і як знаходзіцца. Вось. Яна сама сабе гуляе. І я думаю, у любы момант, калі ёй перастане падабацца жыць у Ві, яна... О, пиздюкі нейкія гуляюцца. Яна проста зваліць. Мабыць, там недзе котка ёй. Hey, Cass, you'll remember this. When the Aldecaldos were operating in LA on that huge contract after the Ну шо ви там? Sometimes I think about staying here a while longer. But then a city dweller happens upon us, and I rethink. Добра, мне не настолькі цікава. Мне... Вось не хачу зараз наклікаць на сябе нянавісць людзей, якія любяць панам, але яна мяне вар'юе. Таму я, шчыра кажучы, не дужа хачу даведвацца пра яе больш. Яна мяне задзяўбла ўжо дастаткова.
Так, я не могу прочитать. Проблема. Так, How much Веня longer? достатково крутая для You hear about Santiago? його Used to be a nomad. коточки. Long Ну, у time яе Ever асаблівыя heard of a свае warden skier? квесты. Jesus Christ. Why is folks suddenly Яна recollecting ж Santiago? чаму у Friend of пэўным mine did a варыянце job развіцця во That's one old вітаначкі, friend you got. He's a а legend, у though. Чэлсі, Any day спадзяюся, now. правільна прачытала. Вітаю ў каціным клубе. Спадзяюся, табе тут спадабаецца. І Ніблс будзе даваць табе свае квесты. Дык вось, я думаю, што яна ж у пэўным варыянце развіцця Didn't сюжэту, think he was all he was cracked up to be. яна They пачынае, say he was a big ну, city nomad. па-першае, Both мы ўжо were. вырашылі, што Except there ain't no such Ніблс thing. тусіць з Real Хэнсам, loyalty to потым family. пры пэўным Isn't loyalty to your friends пры count for пэўных something? абставінах яна Maybe it пачынае does, but сябраваць anyway, з Роуг, Santiago, а гэта значыцца, He snuffed it to some lunatic што Marble Роуг Arasaka гэта some найлепшая фіксерка What a ж friend. у Найт-Сіці, самая проста жывая легенда. Таму хутчэй за ўсё яны на адным узроўні з пані Ніблс. Any day now. У мяне, дарэчы, ёсць месца на імплантик. Непогано. Бара? Так. Добра. Біоманітор, гэта файна. Давайте яго заапгрэйдзім. Нарэшце. Як дарослая. З біоманітором. Давайте подкрутите. Як новенькая. Дякую. Дякую, пані. Добра. Давайте скарыстаемся магчымасцямі перадавых тэхналогій нашага стагоддзя і спрабуем засканіць мясцовасць, каб знайсці котку. Наўрад ці яна тут ёсць. Просто мне падалося лагічным, што котачка можа быць тут. Таму што, ну, у горадзе, ну, гэта вялікая рэдкасць знайсці котку. Там ж чаму такі Мура ўвогуле на Ніблс звярнуў увагу, дык гэта таму што котак, ну, іх больш няма ў Найт-Сіці, вулічных, дык дакладна. Гэта вялікая рэдкасць. Вітаначкі, Маркі, вітаначкі. У нас тут, бачыш, гульня, у якую я ні разу не гуляла на стрыме. Справа ў тым, што сёння вось днём выйшаў у рэліз апдейт 2.1, які дадаў шмат чаго новага ў гульню, і вось зараз мы яго мацаем. Гэта па-першае, па-другое, калі ты яшчэ не забраў дропсы, ну вось сялякія шмотачкі, якія я раздавала на рэлізе Phantom Liberty, то ты вось якраз можаш забраць іх зараз, таму што я іх знову магу раздаваць. І раздаю. Так, гэта пустэча. Ну, мы не ў горадзе проста. Во, горад тама. Дык, калі ты, напрыклад, шлем не ўзяў, то вось цябе ёсць магчымасць зараз атрымаць шлем. Але не адразу, табе там трэба 4 гадзіны паглядзець мой стрым. Ну, ці не мой, ці чысці іншы. Дарэчы, зараз дропсы ўвогуле могуць усе раздаваць. Гэта раней на рэлізе Phantom Liberty іх маглі раздаваць толькі людзі, якія ўдзельнічаюць у стрымерскай праграме падтрымкі стрымераў ад CD Projektаў. А цяпер гэта могуць рабіць увогуле усе, хто стрыміць. Больш не адчуваю сябе асаблівай. Что? Не. Мне так прыкра, Маркі. Божухна.
Божух, на мне так прикро. У мяне было такое ў жыцці некалькі разоў, калі я пралівала на клавіятуру. Вось добра, што ведаеш, і пазітыўны момант, калі гэта была проста клавіятура, але не зараз. Не ноутбук. Вось, таму што я двойчы пралівала воду на ноутбук, і гэта страшна. Не, аднойчы каву, я думала, што ён памрэ. Ну так вось. Я да таго, што магло быць горш. Гэта, канешне, жудасная сітуацыя, асабліва калі гэта гульнявая, дарагая, суперкрутая клавіятура. Гэта ўвогуле разрыў усяго. Але вот калі яна проста класна клавіатура, якую ты любіў, то гэта таксама дуже непрыемна. Ну, калі трошкі, то гэта добра. Мабыць, не ўсё пагана. Ну так, няхай пасушыцца. Мабыць, усё не так пагана. Добра, мы каціску, сасіску тут не знайшлі, таму давайце наш пункт вось будзем на квест з машынкай ехаць. Так, а пакуль што я хачу даехаць... Не, туды на метро не атрымаецца даехаць. Добра, поеду на машыне, що гэта... Ауч. Упс. Ну, стараецца. Я, дарэчы, вось у мяне таксама клавіатура, і ў мяне даволі блізка тут на поі стаяць адносна. І мне заўсёды страшна, кожны раз. Літаральна стрэс. Таму я дуже разумею. Я спадзяюся, што яна сапраўды будзе файна ў цябе працаваць і будзе ўсё не так пагана. Вельмі прыкра. Асабліва гэта ж пагана, што быў стрым. Я не уяўляю твой узровень фрустрацыі. О, радыё заграла. Мы пад пакрыццё зайшлі. Ну, затое адпачнеш, напэўна. Слухайце, мабыць, трэба проста па пустэчах пахадзіць і пашукаць вось па ўсялякіх сарайчыках, вось гэтых пабудовах, палазаць. Ну, мне чамусьці здаецца, што вось рэальна трэба у пустэчах шукаць. Магчыма. Мне здаецца, вось, найлепшым месцам для пошукаў. У меня есть идея, куда можно заехать за... Давайте я сгоняю. Кративость по сюжете. Тут есть... Вот это место. Чамусьці... Мне здаецца, нармальны вайб у гэтага месца тут можа быць. Дзе мой ружовенькі моцык? Дзе? Гэй, дзе моцык? Типа багацкіх хатах. Ну, гэта варыянт нумар 2. Таксама. Мы шукаем котак. Новы контент мы шукаем. О! Во, мой новы моцык. Ну, ён. Давайте я нават у колер апрануся.
Блін, ну я навіть скріншотик зроблю. У городі, напевно, больш файно буде їм сфоткатися, але ну. Глядите просто. Модниця. Тупо лепша модниця. Холодно на районі. О. Ну. Ну, яна. Я, напевно, з іншого боку треба підійти ось з гэтага. Ні, не туди. О. Не дуже файно. Добре. Ех. Добре. Ну. З рольовкою. Ось ідеально. Ідеально. Мені подобається. Холера, не видать. Я нібито поховала когось. Жесть. А як виключить? Все. Ві. Это так шмат ехать. А, ну так, мы ж поза городом. Увогуле упердзе нейкай. Добра, што хоць радыё тут ловіць і машыну можна было выклікаць.
Можа сюды заехаць, или я не думаю, што тут будзе. Хаця на гэтай пляцоўцы, мабыць. Ну, мабыць. Ой, о! Яны цяпер так падскокваюць, гэтыя байкі. Вельмі нязвыкла. Ну тут няма нічога, тут просто нічога. А, тут был квест по киберпсихам. Так ладно, я думаю, что тут такое? Ну тут котки не будет, так ладно. Занадто страшное место. Не, ну гэта так прышпільна, што сапраўды ёсць чым заняцца. Я думала, што я вельмі баялася, што я вось запушу стрым. Мы за паўгадзіны паглядзім, што тут новага дадалося. І я буду проста чыліць, невядома чым займацца, не веду катацца па найціць, слухаць радыё. Ага, тут такое, тут столькі ўсяго і яшчэ не ўсё паглядзелі. Прышпільна. Напэўна, канечне, справа ў тым, што я не дужа спяшаюся. Але куды мне спяшацца? Ну, гэта так, можна. Во. Мы ўжо паспрабавалі, во. І! Я яшчэ не дужа навучылася. Выбачай, Ви. Ну, можна. Можна на адным коле ехаць, і яшчэ цяпер яны па сценам могуць катацца. Не. Трэба разагнацца яшчэ больш. Вii! А, блин, я задумалася про жыццё. Выбачаюся, гаспадарства, выбачаюся. Добра, што я не кірую транспартам ніякім у жыцці. І не збіраюся. Ой, яны яшчэ тармазяць зараз лепш. Ха! О! Лера не туда поехала, походу. А, не, нормально. Так, я ведаю, што там можна так рабіць. І я памятаю, што ў дзяцінстве шмат хто там гэтыя трукі рабіў у Сан-Андрэас.
Там нават цэлая катэгорыя людзей, якія займаюцца тым, што выконваюць усялякія трукі ў Сан-Андрэс. Я неяк нават цэлы відос глядзела пра гэта, ну, амаль мастацтва. Якая? А! Я не хацела! Я не хацела! А! Я заглядзелася на машынку, такая прыгожая стаяла і выбачаюся. Цікава, ці сапраўды з'явіцца нейкае кам'юніці, якое будзе рабіць вось гэтыя трукі ў кіберпанку на гэтых байках. Ці яны будуць прыдумляць таксама для сябе нейкія прышпільныя чэлленджы. Во, карацей, я думаю, што, мабыць, у гэтай хацінкі можна будзе знайсці, але я не ўпэўненая. Але чамусьці я пра яе падумала. Ага, я не могу ехать. Срач тут, конечно. Ага, все, выключилось радио. Я думала, гэта... Трэба... Добра, трэба акуляры дастаць. Дарэчы, на іхнім стрыме, дзе яны анансавалі гэты апдейт, яны вось паказвалі гэтыя трукі. Хтосьці з супрацоўнікаў на стрыме сказаў, што вось ці гэта быў не супрацоўнік, але хутчэй за ўсё гэта хтосьці быў з іх, сказаў, што, блін, яны так файна выглядаюць, мабыць, нейкія ўзнагароды прыдумаць, у тым сэнсе нейкі конкурс зладзіць для, ну, па труках. Вось, таму магчыма, гэта было спланавана, і магчыма, ўсё ж такі нешта будзе з гэтымі трукамі. Скокі з дробавіком. Бачыце, ну тут гэта нейкая хата падазраная. Яшчэ ў мяне ёсць ідэя, што коткі могуць знаходзіцца каля хатаў нашых крашаў. Ці, мабыць, у містера Хэнкса можна спіздзіць. Не ведаю, я намагаюся прыдумаць лагічнае нейкае месца. Ну, тут далёка. Ну, давайте поедем на квест тады, калі ўжо мы тут. Мабыць, яны сапраўды ў нейкіх сюжэтных пробках, ну тут, канечне, ГГ, і прыйдзецца шукаць такім чынам.
毎日。Ну, гэта праўда. Блін, добра. Я хочу за машинай поехать. Давай так домовимся. Я еду за машиной сваёй, а потым мы едем до Керы правяраць гэтую тэорыю. Мне не сюды, мне ніжэй. Ой. Так. Ну, ружовенькі моцык гэта цудоўна. Нарэшце яго можна не скрасці, а абсолютно легально сабе купіць і выклікаць. Потому что я такія вось бачыла ў гульні і кшталту не цікава іх мне красці. Мне здаецца, я нават і ну, толькі калі не па квесце, я машыны не краду. Не GTA у рэшце-рэшт. Вось завезлі, канешне, мой цудоўны багацкі Порш у нейкі гадзюшнік. Невядома куды. Што гэта такое? Вам не сорамна мой дарагі багацкі супер Порш у нейкія пустэчы гнаць? Так, я зразумела, так. Зараз соркі, я припаркуюся. Я трошки... А, не, гэта самая нізкая. Ось, трошки ніжэй. То мне... Напэўна, простое, што я рано прачнулася у лідзах, і мне так свет па вачах б'е, што складана глядзець на экран. О, там можна кавалачак Доктауну убачыць, глядзіце. Во, гэта Хэнсон. Ха, прышпільна. Ці можна гэта бачыць, калі няма Phantom Liberty? Напэўна, можна. Гэта такі тызер для тых, хто не купіў. Я калі... Магчыма, гэта дадалося ўжо з 2.0, таму што я ніколі не бачыла, ці, мабыць, не звяртала ўвагі. Амаль прыехалі. Ну і... Дзе моя ластаўка? Добра, шукаць прыйдзецца. Вось! Шо, дзед? Слухайце! Не, ну лагічна. Кшталту у Джоні таксама Порш быў. Толькі не кабрыялет.
Апдейт так, апдейт і што 2.0, што 2.1 гэта апдейт для базавай гульні, гэта не для Phantom Liberty, вядома. Вось, проста я да таго, што гэта штука яна дадалася пасля апдейту ці не. Ну, прышпіль на паходзе. Гэта, мабыць, нейкі фанат ягоны. Джонні Сільвермен. Вельмі падобны на Джонні Сільверхенда, які памёр у 2023 годзе. Гэта ён, ягоная машына была. Джонні Сільвермен. Я хочу продать свой Porsche 911 Turbo 930. І у Джонні Сільверхенда таксама Porsche 911. Чал вельмі хацеў бы быць падобным на Джонні Сільверхенда. З кастомнымі декалькамі самурая, боже. Заінтарэсаваны. Вельмі смешна. Гэта не жарт. Мне больш не падабаецца самурай. Мне цяпер падабаецца Аскрэкс. Блін, ну калі гэта сказаць, Керы яму не спадабаецца. Які табе больш смак падабаецца? Фіялетавы, чырвоны ці блакітны? Навошта абіраць толькі адзін? Усё, гэта час для новай машыны і для новага мяне, які слухае пон щит на поўнай... Ну, чал, ну што гэта такое? Ну што гэта такое? Ну, Джонні, ён гаўнюк нарцысічны, яму нармальна, што хтосьці хоча быць як ён. Ну, шчыра кажучы, кшталту, я таксама kind of guilty. Ну, я. О, окей, дзякуй вялікі, што ходзікі. Блін, ну чал, вельмі няёмка. Нават татуіроўку зрабіў, як у Джонні. Да хто спёр? Хто спёр машынку? І навошта ён не захацеў быць больш Джонні Сільверхендом? Гэта была проста фаза, проста перыяд такі. Бандзюкі нейкія. Ну, рэальна бандзюкі, так. Ну, я хочу рыдлёўку. Рыдлёвачка моя. Вой, вітаначкі, Стэфард, божухна, вельмі працяглае імя, вітаю ў гадзінным клубе, божухна. Стэфард де Блеўтрозебатус. Гэта новы квест. Яны спёрлі машынку. Трымай куру. Я вас усіх рыдлёўкай. Я вас не баюся. За сваю машыну я вас усіх прыкладу. І табе, зараз табе спадарыня вядзьмарка такіх люлей накідае. Ніколі не забудзешся. Дзе тут рыдлёўка нейкая?
Дякую вялікі за вадзічку. Все, раскидала. Ажно яго вось сплюшчыць. Мне нават не ёмка, што я іх так расколбасила. Ё машина, вельмі класная машина. Халера, хочется нават пакінуць яе сабе. У цябе ўжо ёсць машина ў хаце. Так, але машина ў хаце гэта не Porsche 911 з кастомная самурай эдишн. Ты ведаеш, што самурай памёр разам з Сільверхендам? Гэта не самы модны дызайн у нашыя часы. Мне ўсё адно. Я хачу пафарбаваць машыну ў нашыя колеры ўсё адно. Якія? Бруд. Бруд і яшчэ штосьці. Не ведаю. Dirt and Mud. Я не ведаю. Першае бруд. І бруд. Добра. Мне вельмі падабаецца, што тут таксама гэты мем пра я хачу сабе гэтую машынку, але ў нас ёсць дома машынка, але гэта не самурай, не самурайская Porsche. Ну, мабыць, што гэта дрыхва атрымліваецца. Ну, нейкая. Добра. Ну, все, я взяла ключики. Где моя ластовка? Моя прихожунечка. Ну. И не кажи, дед. На полову уже пофарбовали? Не. Что, поедем? Заскокивай. Подобается, правда? Ну. Что яшчэ больш рэдкае, чым аднарог? Мне здаецца, усе просто паміраюць ад гэтай машыны. Добра, поехали. Деду. Хотя, пакуль мы яшчэ не поехали, я вернула мою машину сабе. І яна дагэтуль працуе, але не магу сказаць нічога падобнага пра Джоні Сільвермена. Бедны хлопец. Але, гэй, хаця б табе не трэба будзе думаць пра тое, што ён хутка зменіць сваё рашэнне і захоча гэту машыну сабе зноў назад. Я спадзяюся, што гэтая машына не прыцягвае дрэнную удачу. Ну, няшчасце. Пэўна. Заўсёды падабаўся твоё пачуццё гумару. Так прышпільна? Вось і квестик новы. Ну, яна нейкая больш такая, не такая слік, не такая лаканічная. Курва, божухна, спужалі мяне. Яны за машинай маёй. Слухайце, мабыць, цяпер за мной увесь час будуць яны ганяць, калі я буду на гэтай машыне, ці што?
Буде неприємно. Добре, нам треба поїхати до Кери. Кери, звісно, цікаво, як йому сподобається гэта хата. А не, гэта трейлер парк, а нам треба Норс Оук. Ось. О, сапраўдная машына Джоні, яна больш лаканічная, але гэта кабрыялет. Просто, глядзіце. Што думаеце? Што думаем, спадарства? Трэба музыку, конечно, не памяняць. You're listening to 98.7 Body Heat, Night City's hottest music. Ну, добре. Недостаткова тяжка музика. Your brainwaves are synced up to the sound of 88.9 Pacific Dreams. О! Найс. Ну, на ёй трэба ганяць па прыгажунскіх месцах і вазіць усялякіх таксама прыгажу, не прыгажуноў вось на гэтым месцы побач з кіроўцай. Але машына, о, божухна, як ты дрыфтуеш. Літасці. Не, ну... Адразу бачна, чал дуже любив самурай. Треба ехать больше. Больше аккуратненько, а то такая машина дорогая была. Не! Не важно. Сорки. Не кажи только NCPD. Не сюда. Ну, кабрыялет гэта, конечно, все ж таки моцна. Галоўнае, каб дождж не пайшоў. А вось цікава, а калі пойдзе дождж, ці гэта вось гэты дах ён закрыецца ці не? Цікава. Блін. Трэба чакаць дождж.
О, ось одразу бачно, що ми вже у Багатському районі. Тут, хоча за всю метро тут нема. І цікаво, але... Ні, ну побач є, до речі. Побач... А, ну ми тут були вже. Ну, відомо, що у гэтым Багатському районі не буде метро ніякого. Все, Амаль приехали в Голливуд. Это уже не самурай. Strap in for acceleration. This is 107.5 Dark Star, bringing you the latest from high orbit and beyond. О, добре, гэта на польскай мове, можна і паслухаць. Все, приехали. Это за что мне заплатили гроши? Добре. Ну я не супраць. Сьогодні на дворі, до речі, непогане. Поглядите. Дрена штукери, хата засраная. Так, все, наша мета пошук коток. Яка ж його файна хата. Ось з ким треба мутіть у гэтай гульні. Але його так, конечно, потім запрашають до себе неёмко. Його нават парковка ее такая. Матка боска. У ягоных ботаў капелюшыкі. Эх, ты смешна, я ніколі не звяртала ўвагі. Усё, мы прыйшлі. Правяраем тэорыю.
здавалася, я гэту нагадку чытала, але окей. Відаць, не. Няўжо не? Тады прыйдзецца ісці па наступным пункце тэорыі, а менавіта шукаць у месцы, дзе прадаецца ежа. Што? Што? Know what? Our little anarchic gesture back there? Kinda liked it. Me too. Just hoping the us cracks girls liked it less. And speaking of anarchy, how'd you get into this? I mean... Asking why I do what I do? Yeah. Why? Gets old. Working a desk in perfectly climate-controlled conditions. Wait. Tell me you work for the post office, not a court. Arasaka. You're kidding. Long story, but our paths diverged. We parted amicably. Sort of. I mean, respect. Johnny always said you only leave Arasaka feet first. And here you are, still kicking. Yeah, sort of. Всё, добре. Know what? А ніяких нових взаємодіянь з їм нема. Kinda liked it. Yeah, it's cool. I'll just talk to myself then. Блін, ну ось тут нема, атрымліваецца. Фух. Добре, я поеду на метро, напевно. Будзе больш весел. Хаця не, я ж хацела яшчэ гэту трасу новую убачыць, добра? Адмена. Я памятаю, што гэта было дзесьці вось тут, у цэнтры, ну, узбярэжжа, каля ўзбярэжжа. Во тут знайшла. Ці нас па нейкай трасе не. Ніякая траса нам не прапаноўвае. Значыцца, найлепшы варыянт гэта ехаць на метро. На якую нам станцыю трэба? Нам трэба на Уэлл-Спрінгс. Окей. Дзіўна, канешне, ехаць на спорткары за да халеры грошай, каб паехаць на метро, ну вось такое у нас жыццё цікавае. Хто сказаў, што мы павінны жыць па чыімсьці правілах? Холера, не так поехал. Окей.
Хочется, конечно, трошки погуглить, каб даведацца, дзе іх шукаць. Выбачаюся. Так, секунду, зараз паркануся. Не парканулася. А! Hey there, high riders. You're cruising at zero altitude with 107.5 Dark Star FM. The end is nigh. No, wait. It's just 101.9. Ну, The dirge. не цікава, калі па гайдзе рабіць. О, Your cursed blackened soul is listening to 96.1 Ritual FM. джингли таксама цікава слухаць, я яшчэ не ўсе чула. Добра, ну, граем з гэтай святое. Паслухаць. Зараз будзем ехаць у метро і слухаць Граймс. Ну, топ экспіріенс. Ау. Ауч, ауч, ауч. Холера, не туды. Не туды поехала. Нахлусил мне. Нахлусила мапа. Добра. Карацей, варыянт зараз паглядзеце побач з месцам, дзе прадаецца ежа. Наступны варыянт, напэўна, паехаць да Хэнса ці да Роуг, таму што Роуг падабаюцца коткі і Хэнсу падабаюцца коткі. Магчыма, іх можна знайсці там. Mr. Whitey here. Drop that milquetoast kibble and rush to the nearest store for a taste of sweet, sweet, sweet clean speed. Добра, мне трэба на Wellsprings. Гэта можна на зелёнай даехаць, можна на чырвонай. Во, вітаначкі, экстырэ. Магчыма. Калі што, паправа мяне, калі ласка. 45. Вітаю ў каціным клубе. Халера, мы зробім велізарнае кола, калі мы паедзем па зялёнай. На чырвонай мы таксама хутчэй за ўсё зробім кола ачмурэннае. Так, з Вотсана на... Не, напэўна, з Вестбрука на Вотсан лепш браць. Ну добра, я поеду на зелёнай. Найлепшы варыянт. Поехали. Нам на Wellsprings. Што цікавага будзе ў метро? Засраны вагон.
О, і ще на дворі показує. О! Зараз сапраўды воблачным. Не, ну. Пригоже. Moving from below the Earth to above it, Militech has announced plans to establish a new colony on the Red Але ехать нам до сраки, конечно. Space will be subdivided into 3 areas: industrial, scientific, and residential. 10 residential modules are already available for purchase at a starting rate of $100 million. A hefty price, yes, but can you truly put a price on precision? You're now at Ellison Plaza. Night FM. Experience mystery on the dark side of radio. О, Our calculations have determined that you are listening to 103.5 Radio Peptak. ну, амаль. Ні туди, але окей. О, файна музика. Вітаночки. Токсин буде використаний для знищення роботів? Який токсин? Ти що маєш на увазі? See these hands? They can fuck you up. Що ти гетає? Ходи полячися, божухна. Next stop, Sarasti and Republic. Ні, нам не туди. Чи ти маєш на увазі токсин енергоз, чи що? You're now at Sarasti and Republic. Найс. Поехали далее. Incumbent Weldon Hood of the Demolitionist Party received 47.8% of the vote, despite allegations of his complicity in the murder of Lucius Ryan, former mayor of Night City. До яких стихійного урону уразливі роботи у сенсі у кіберпанку? Ці увогулі. У кіберпанку я ось не можу сказати за стихійний урон. Карацей, я просто гуляю за нетранерку, і, звичайно, я роботу карацей ці EMP кидала на їх. Ці просто їх узламувала, і все. Тому не можу сказати, як їх іншим чином завалити. Просто простое, що я літерально гульню пройшла амаль що цалком стелс-нетранеркою. Во, ну електричні, ну, до речі, файна заувага, мегапазерський в тому сенсі, що, ну, я кидала EMP, а гэта ж літерально електромагнітний імпульс, тому Next stop, електричні, правда. Congress and MLK. Хімічний урон, напевно, їм шкоди не зробить. One seat per passenger, please. You're now at Congress and MLK.
Ты, атрымліваецца, гульню толькі зараз праходзіш? Listening to music or other content, please use headphones or an equivalent implant. Да я слухаю у імпланті, все нормально. Visa holders can earn the right О! Сімплагасці. Хімічны гэта атрут, чаму роботы... Ну, у робота няма чаму атрушвацца, так. Да я думаю, што і... Ну, можа, нават і анішто звязанае з вагнём, там, типа, вадой, кшталту гэта таксама не будзе рабіць шкоды нармальнай. Атрута, ну, максимум можа толькі яму гэта акісліць нешта. Ну, у тэорыі. Дарэчы, Мехапазерскі, я не памятаю, ці я пыталася у цябе, ты якім чынам ввогуле гульню праходзіў? У сэнсе, я вось натранерка, амаль што чыста натранерка, а як ты праходзіў? Які у цябе быў білд? Я вось што пытала у Лепуса і у Гомзіка. Мне цяпер цікава. Калі вось я бачу, ты ў чаціку. Развяду цябе на ўзаемадзеянне. Блин, ну той факт, што Люсі і Дэвід пазнаёміліся ў вагоне метро. Ты ниндзя самурай, божухна! Гэта вельмі крута. Халера, вельмі круты білд. Напэўна, дуже дынамічна і крута. Я спадзяюся, у цябе ж ёсць Сандавістаны. Во, Wellsprings, гэта наша. Трэба ўстаць. Там ад куля ўварочваешся, спадзяюся, таксама. О! Ха-ха-ха, жыццёва. Гэта, мне здаецца, у Варшаве таксама на 30 хвілін і на 120 хвілін. Дык вось, прышпільна. Мне вось цікава цяпер паглядзець, я ведаю, што ўжо даўно існуе мод на метро у кіберпанку. Мне цікава паглядзець, як выглядае мод, ці натхняліся модам, ці гэта нешта іншае зробленае. Карацей, наколькі тое, што мы атрымалі ў гульні, падобнае на мадыфікацыю. А, мне трэба перасесці, божухна. Ці не? Стоп. Чаго ты? А не, пешу ісці. Атрымліваецца. Вось гэта было недзе тут. Мне здаецца, нібыта. Я пойду до гэтага медпоінту, а потым паглядзім. Мне здаецца, што я купляла ежу каціну вось недзе тут. Я не ўпэўненая, вось шчыра, але здаецца, што дзесьці тут гэта было. Бо гэта было дуже даўно. Проста, ёсць сканер. Сканер, які я не бачыла. Так, стоп. Дзе мой сканер? Я хочу сканер NCPD. Я штосьці не прайшла, я хочу. О, я вось тут знаходжуся і мне не показывае на мапе.
Але я ім у адкрытых бойках ужо амаль не карыстаюся, усе так з двух удараў паміраюць. Але гэта ж пра тое, каб весела было, кшталту. Напэўна, іх больш весела забіваць. О, во. Ты чаго б'еш чалавека? Ты чаго? Всё, систем коллапс, і табе синапс бёрнаут. Всё, не забіў, лох! Так, добра. Клятыя скавы. Всіх заб'ю. Я не дуже зараз виглядаю як чоловік, який шмат грав за нетранерку стелсову, але я зараз настільки промацована, що мені нічого не страшно. Але каб хутка закидаць ножамі, шмат ворагаў ціхутенька мімо перапрыгнуць бывае карысным. Ну, дарэчы, ты закидваеш ножамі. Ты бачыў, што цяперака ё магчымасць кідаць ножы адразу з байка. Вітаначкі, кафемолка, вітаначкі. Як твоя справа? Халера, не туды пайшла. Ну і што ты гэта? Keep screaming into that void, Night City. Sooner or later. Radio Wechselstrom. The voice of the machine. Найс. О. Окей, беру. Что тут треба было взять? Ну, спадзяюся, што у цябе ўсё нармальна. Бачу, цікава, але не ўпэўнена, што мне гэта спатрэбіцца. Ну, заўсёды можна паэксперыментаваць. Дзякуй вялікі, кафемолка. Я зараз прачытаю, што ты напісаў. Хвілінку. Дзякуй. Будзе піражок. Вельмі прыемны піражок. Дзякуй табе. Так. Ага, вось што мне трэба ўзяць. Гэта даволі дзіўна, што тут з'явіўся NCPD-сканер, таму што гэта цэнтр горада, а ў мяне ён быў цалкам... Ну, я там цалкам усе NCPD-сканеры ўжо прайшла. Ва ўсялякім разе мне так здавалася. А не, гэта не цэнтр. Гэта лічыцца... Гэта Хейвудам лічыцца. Добра, тады пытанні адпадаюць, таму што я яшчэ не ўсе ачыўкі сабрала за тое, каб выканаць
усе квесты ва ўсіх магчымых раёнах Найт-Сіці і вось менавіта магчыма Хейвудзе. Ужо язык заплетаецца. Хейвудзе яшчэ не ўсё прайшла. Зараз думаю, ці пераглядзець іншыя канцоўкі Phantom Liberty ці прыберагчы для перапраходжання. Гэта глядзі па сабе. Я вось пакуль што буду берагчы для перапраходжвання, не гледзячы на тое, што мне жудасна цікава. Але я ведаю, што зараз я перапраходзіць нічога не хачу, не захачу. Але я думаю, што магчыма праз некалькі год мне захочацца. І я вось хачу для карці сабе з будучыні пакінуць гэты выбар, гэтую магчымасць перапрайсці. Ва ўсялякім разе, пакуль што я так лічу. Магчыма, мне захочацца паглядзець. Я яшчэ нават не ўсе канцоўкі гульні проста бачыла. Я бачыла вось 2 канцоўкі гульні. Першая, напэўна, Зорка или Сонца, не памятаю. Гэта тая, якая скончыцца на станцыі Арасакі. А другая канцоўка гэта тая, якую вы бачылі на стрыме. Тая, што ад Phantom Liberty. Я больш нічога не бачыла, нічога не ведаю. Вось кажуць, што найлепшая канцоўка гэта канцоўка спана, але я яе нават не бачыла, і я нават не ведаю, ці я хачу яе бачыць пакуль што. Таму што, магчыма, я захачу перапрайсці. Магчыма, мне будзе няма чым што зрабіць, і я захачу яе прайсці проста вось дзеля таго, каб убачыць. Хочацца вось пакінуць для сябе нешта невядома ў кіберпанку, каб была матывацыя вяртацца. Тут наўрад ці будзе ежа для катоў, але паспрабаваць і варта. Wanna stock up on some meds. Choose whatever you like, as long as you can afford it. Не цікава, ці яна гэтая ежа, Something the matter? яна вяртаецца. У сэнсе, я выкупіла ў тым месцы, дзе я купляла яе, выкупіла цалкам усё. Добра. Я памятаю, што магчыма вось тут яшчэ магло быць. Давайте пеш сюды. Прогоним. Нам же яшчэ трэба будзе праверыць гоначкі. Зусім забылася пра гэта. Я, правда, нават не ведаю. Нам, напэўна, каб гонкі чэкнуць, магчыма, мае сэнс пайсці да Клэр, хаця, калі прайсці гонкі з ёй, то атрымліваецца, што яна пакідае гэтае хобі. Ну, можна ў яе запытацца, зганяць у Afterlife і даведацца. Стаять на светлофоры стало больш весело у кіберпанку з музыкай. Але, магчыма, я зараз разумею, што калі слухаць радыё ўвесь час, то яно можа надакучыць даволі хутка. Добра, што тут шмат станцый, але я разумею, што гэта можа быць праблемай. Кшталту. Калі слухаць увесь час адно і тое ж,
А гуляе яна, ну, не хуткая, калі, канешне, яе не спідраніць, чыста па сюжэце. Калі яе удумліва праходзіць і вось спыняцца на ўсялякія дробязі, як я, то даволі шмат часу можна змарнаваць, правесці. Не змарнаваць. Змарнаваць гэта калі было б не весела. Ці без карысці. Гэта вось унізе павінна быць. О, траўма Тім. Тароўкі. Вядома, я не буду на іх нарывацца. Для паглядзець хочацца. А! Не-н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 е. Я пайшла. Файнага дня. Мне праблемы не патрэбныя. Вось, свежая ежа. О, чарга якая на свежую ежу. А, ці можна праціснуцца скрозь чаргу? Во, бачыце? У гэтым месцы, халера, вось якія рэчы я памятаю ў гэтай гульні. У гэтым месцы прадаецца каціная ежа. У мяне ёсць з сабой каціная ежа, дарэчы. Мне не трэба, але можам узяць адну, чыста па прышпілям. Вось, мы ўзялі каціную ежу. Цяпер давайце шукаць каткоў. Калі яны тут ёсць. Ну, просто гучыць лагічна, што месцы, дзе прадаецца каціная ежа, будуць каткі, таму што навошта ўвогуле гэтая ежа тут прадаецца. Ну, я разумею, для нейкіх бакацеяў, якія чамусьці сюды зайшлі і любяць сваіх каткоў. Газеты. Добра, я вяртаюся да крамы. Паркур. Магчыма? Так, наступная наша гэта зачэпка, гэта Хэнс ці Роуг. Давайте паспрабуем, ну трошки яшчэ тут паглядзім і паспрабуем пайсці да Роуг, а потым да спадара Хэнса. Навошта я гэта зараз? Добра, няхай камусьці будзе бясплатная ежа.
такий я вже Робін Гуд. Добре. Значит, це так. Поедем у Afterlife. О, до речі, метро так само побачу, але добре. Мне ўжо гэта не терпіцца паглядзець, таму давайте фаст-трэвелам. Асабліва, калі ўлічыць, што у Доктауне няма метро, і фаст-трэвелам будзе хутчэй зараз гэтым займацца. Музыка. У Afterlife музыкі нельга слухаць. Тут Таро, до речі. Дякую, дякую, дякую. Магчыма, трэба ісці адразу да рух, і заадно мы можам запытацца ў Клэр наконт гонак. Мне вось гоначны контент не цікавы, але паглядзець увогуле, як яго можна адкрыць. О, ты чаго тут гэтае скочыш? Up with Hellman. Worked out in the end. I know. Cutting half of Night City's power to down an AV. That's how shit around here used to get done. Panam deserves most of the credit. Wouldn't happen without her. I know. That's why I recommended her to you. Is that all? А дзе коткі? Джоншина, ты найлепшая фіксерка ў Найт Сіці. Дзе я магу знайсці котку? Я гатовая плаціць. Звычайна, мне плацяць за такія рэчы, за тое, што я нешта вырашаю, але я гатовая. У мяне шмат грошыкаў. Я дабілася, і я магу сабе дазволіць. Seriously thought you'd dick over the fixer. That was your best idea for some quick scratch. Next day, I was surprised. She comes off cooking. Nobody would take my calls. It was like I was dead. Добре, ну хаця б ляснем Джонні Сільверхенда. Could definitely go for a drink. Tough day? Like any other. So, what'll it be? О, ось Джонні Сільверхенд, Джекі. Девіда, напевно, треба ляснуть. Мені здається, ніяк у її більш стало всього. Нібито. Добре, я пішла за Джонні. Я ж не выпила. Где мой Джонни? Хоба. Готовая. Няўжо не. Чисти цыгареты спёрла. Ну, добре. Старается.
якісь застенки. Я сюди не збиралася, я трошки не туди пайшла просто. Все, дякую. Добре, мы пакуль што побач з клінікай Віктора. Я думаю, што гэта таксама непаганая опцыя, я маю на ўвазе клініку Віктора, дзе мы упершыню сустрэлі агулам котку гульні. Магчыма, ёсць сэнс глядзець там. Так, теперь я не могу знайсці выход. Добре, мне здаецца... Не. Складана. А нам теперь нам до Віктора. Стало цікаво поглядеть. Все сканеры теперь адлюстроўваюцца. Раней такого не было. Мне іх да халеры, оказывается, яшчэ. Яны што, скінуліся ўсе? Ці іх стало яшчэ больш? Таму што, ну, я ўпэўненая на 100%, што я ўсе сканеры у цэнтры дакладна прайшла, я нават ачыўку атрымала, а тут, оказывается, гэтых сканераў яшчэ да сракі. Окей. Вось яно што. Божухна. Я яшчэ, дарэчы, не ўсе карткі Таро сабрала, і мяне іх няма на мапе. Дзе яны, невядома. Магчыма, трэба прайсці Phantom Liberty нейкім іншым чынам, каб усе сабраць, таму што ў мяне ўсе з базавыя гульні сабраныя. Так, яны ў мяне не адлюстроўваліся. У мяне адлюстроўваліся не ўсе проста. Магчыма, гэта быў баг, дарэчы. Всякае здараецца. Всякае магчыма. Магчыма, гэта быў проста баг, які зараз адкаціўся, таму што я дакладна памятаю, што яны не адлюстроўваліся, і для мяне гэта была велізарная праблема, таму што я хацела ўсё зачысціць, і мне прыходзілася уручную гэтым займацца, просто катацца і спадзявацца, што мне штосьці трапіцца. А тут, оказывается, ёсць магічная кнопка. Дэжавю, спадарства. Гэта месца з канцоўкі Phantom Liberty. Ну, пасля Phantom Liberty. Вось гэта тая самая вуліца, па якой Ви сыходзіць. Прыемна знову быць нетранеркай. Вось гэта завулак, па якім мы ідзем. Да Віктора. Гэта крама Місці. А гэта майстэрня Віктора, клініка. Ці ёсць коткі яшчэ ў гэтым месцы. Вось
На гэтым месцы мы сустрэлі Ніблус упершыню. Яна вось недзе тут была. Гучыць як нармальнае такое лагічнае месца, дзе можа знаходзіцца яшчэ нейкая котка. Окей, магчыма, Місці ў курсе. Місці? Wanna read my tarot? Sure thing. Focus on the recent past and what you expect in the future. Я чакаю ў будучыні котак. The Hermit. In solitude, he discovers the truth about himself and the world. From this, he draws strength. His lantern cutting through the darkness. Could be you, or someone who shows you kindness. Гэта новае Watch прадказанне. out. A reversed Hierophant lurks in the darkness. He brings crisis, both in life and authority. Мне Rebellion здаецца. and fanaticism. He is a grave threat. The devil reversed. You will find yourself А, under the не. influence of Гэта powerful ўжо people гучыць with падобна. unclear motives. Be very careful. The tower. You and everyone around you will experience a great shock. When the tower falls, nothing will be the same again. Nothing at all. У мяне Місці нейкая дзіўная, я як не прыйду, яна медытуе. Яна можа медытаваць, яна ніколі ў мяне не медытавала. Thanks for the heads up, Misty. Ні халера Now сабе. watch out. Мабыць, glad ты you яе understand. чымсьці пакрыўдзіў, і яна не хоча сабе Wanna read my tarot? чытаць карткі. Sure thing. Ну. The Зноў. Hermit. But watch out. The devil. The tower. Nothing at all. Thanks for the... I'm glad you understand. У цябе квест сидзі пагаварыць? Ну, тады не ведаю, дзіўна. Напэўна, баг нейкі. Ну, вось у гэтым месцы... Дзе? Кс-кс-кс-кс. Добра. Тады трэба шукаць Хэндс, напэўна. Ну, Віктар. О, я сумавала, Віктар. How's biz going? Can't complain. Corporals learned to keep their distance, and Sokka's back hiring lone mercs. They all gotta have the newest, shiniest implants. Think you got Misty here to help. Handles your griping well. Yeah, renting out her shop's the best decision I ever made. Know what? Seems like you're the only person in Night City who's happy with his lot. You get to a certain age, you drop all your illusions. Life just gets easier from there. Прыемна яго зараз бачыць шчаслівым. Добра. На чарзе містер Лапкі. Містер Лапкі. Наше становішча вельмі крытычнае. Нам тэрмінова трэба хтосьці, хто шарыць за котак у гэтай гульні. Ну, 100% баг. Так быць не павінна. Однозначно. Выбачай.
Так. Містер Хендс, містер Хендс. Ось він тут така. Ні. Мені сюди. Холера, я, напэўна, хутка спаць пойду. Я нешта адчуваю, што нешта я ўжо расфокусавана. Во, вось гэта той самы білборд, які мы бачылі, калі ехалі. Прышпільна. Добра, дзе наш містер Лапкі? Вось ён. Добра, я, напэўна, перапранусь у свой ружовенькае. Во. Прыгажунка. І бяжым. О, дроп. Не, я за... Мяне справа, слухайце. Не, ніякіх дропаў. Not today. А, ну мы ж до Хэнс ідзем. Як я могла забыться? Мистер Дэдди. Мне яшчэ трэба падняцца нейкім чынам. Ці што? Пустите. У мяне важны мітынг. Вельмі. Ага, нам трэба ўніз. Зразумела. Вельмі важная справа, добра. Спадзяюся, яно было вартае таго. Не. Абцасы зламала. І дзеля чаго? Дзе тут уваход? Ён недзе нібыта збоку дарогі быў, а я зараз увогуле пад зямлёй, і мне не сюды. Я памятаю, што я туды звычайна на машыне пад'язджала. Ага, вось у мяне выключылася, значыцца, я побач з уваходам. Да не, не сюды. Страшно, вы гэта так не рабіце. Робіць свой вжух-вжух. Страшэнная. Гэта стадыён. Ага. А, во, пад'езд. Нарэшце, божухна. Флекс.
Магчыма, дроны больш тупыя. Що, патанчылі, можна ісці да містера Лапкі. Можна яшчэ закінуцца, мабыць, чымсьці. What you looking at, huh? Could use a drink. Чаго на мяне пярдзіш? Appreciate it. Thanks. Імерсіўна бухаць? Так. Так, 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 так. Lot of hustle around. Got big guests in from the city. Ну і, канешне, трошки дрэнна, але я не скарджуся. Ну, пані Будзьма. І апошнюю за Джонні. Дзякуй. Ну гэта топава, таму што, ну знову, мне гэтага не хапала ў гульні. Таму што, ну вось, як мы былі ў Afterlife, там гэтага не завезлі. Ты вось купляеш сабе напой, і ты яго павінны выпіць у інвентары, ну гэта ну не тое. Гэта не прышпільна. А той факт, што можна вось рэальна прыйсці і проста табе нальюць, гэта класна. Мне падабаецца. Гэта весела. І імерсіўна. Зноwu жа... Ага, мы больш не можам трапіць да містера Хэнса. Не, ну... І сюды мы больш не можам. Ну вось гэта, канешне, непрыемна. А што рабіць? Ён быў апошняй надзеяй. Я хачу знайсці котак. Ён таксама эксперт па котках. Каго мне цяпер шукаць? Божухна. Гэта больш складана, чым я думала. А я, да рэчы, бяру Джоні Сільверхенда і, ну, а пасля Эджранерсаў, вядома, гэтага Дэвіда Мартінеса. Я разумею, што Джекі... У мяне ўвогуле такая тэма была, што спачатку я брала Джекі Уэлса, але з часам я стала браць Джоні Сільверхенда, таму што я адыгрываю тое, што Ви паступова пераўтворваецца ў Джоні Сільверхенда, а Джоні Сільверхенд, ён вельмі любіць сябе, таму ён бярэ напой, які яму падабаецца. Тым больш названы ў ягоны гонар, таму мне падалося гэта лагічным. Таму цяпер я бяру звычайна Джоні Сільверхенда, таму што мы ўжо напрыканцы гульні па сюжэце. Мне гэта падаецца лагічным. Што Джоні ніколі не ведаў Джекі, ён можа ведаць, хто гэта такі праз успаміны Ви, але рэальна ведаць ён не можа. Добра. Халеры, я ўжо не ведаў, куды ісці, што рабіць. Дзе шукаць каточкаў? Мяне жыццё да такога не рыхтавала. Што мне прыйдзецца вось настолькі
Вось магчыма, я вось думаю, што гонкі могуць быць на тэрмінале аўтафіксераў. Вось, я паспрабую тэлепартавацца да бліжэйшага і паглядзець. Не, напэўна, даехаць будзе хутчэй. Я так паглядзела, там знову гэта кружыць. Не хачу. Дзе там моя ластаўка новая? А вось тэрмінал аўтафіксера, тут окей. Стадыёне. Разумею. Ён таксама са мной гэта зрабіў. І мне нават не хочацца прыбіраць, таму што, прышпільна ж. Там. Дроп. Добра, не хачу браць дроп. Добра, я заўважыла, што у вялікай колькасці лакацыі радыё адключаецца. І гэта лагічна, таму што тут свая музыка, свая атмасфера. О, дзе там мае улюбёнае гаспадарства? O, witamy ponownie. Co Witam. będzie dla ciebie? Котки йо. Proszę bardzo, котки. Nie. Так, гэта праўда. Але ты ж ведаеш, што падаруначак ад Джонні дзесьці там ё. Так сказаць, адзнака вашага сяброўства. Машынкі. А дзе тэрмінал? А вось ён. Тут толькі машынкі. Фух. Ну, атрымліваецца, тут гонак не будзе. Блін, ну я вось думаю, што буду паціху зварочвацца, не гледзячы на тое, што я не паглядзела ўсё, што я хацела. Але халера, гэта аказалася больш складана, чым я думала. Мы паглядзелі контент, але не весь. Таму, магчыма, знову ж, я абсолютна не планавала нават адзін стрым у гэтым месяцы па кіберпанку, тым больш, што 2, але магчыма, што ў гэты чацвер мы знову пагуляем у кіберпанк, тому што я хачу вось разабрацца з усімі новымі штукамі, і асабліва, калі там ёсць нешта пра котак сапраўды. Хачу паглядзець, што, дзе і як, таму давайце паедзем. Зараз я тэлепартнуся кудысьці побач з метро і паедзем да свайго мегабілдингу родненькага і можна будзе разыходзіцца.
Паглядзім на Nibbles, што яна там робіць. Все-таки Найт Сити не маленький, и я не думаю, что вот шанец, калі мы будем бессэнсоўна хадзіць по горадзе, увогуле сустрэць Nibbles. Не Nibbles, а яшчэ котак самастойны, там больш што яны, ну, па сюжэце, прынамсі, даволі рэдкія у гэтым горадзе. Халера, зараз будзе капздец. Не-не-не-не-не-не-не. Я зараз не зацікаўленая з кімсьці біцца. Мне падабаецца яшчэ праз метро кропак хуткага перасоўвання у прынцыпе стала менш. Просто таму што частка з іх змянілася на метро. Ну, як? Яны і дагэтуль гэтыя кропкі, лагічна, яны называліся там метро, вось такое. Метро такое. Цяпер гэта проста літаральна метро, і гэта крута. Добра, містер Хэндс больш нас не любіць, таму давайте проста ў прыгожае. Я памятаю, што ён там... У нас быў апошні квест з ім, дзе ён нам падарыў машыну і сказаў вельмі прыгожа і маляўніча, па-мастацку, так бы мовіць, калі ласка, спірдаляй, і каб я цябе больш тут не бачу. Вось. Але я не думала, што сапраўды гэта значыць, што ён нас больш не хоча бачыць. Я думала, ён жартуе. Што ён яшчэ не супраць. Аказалася, што вось не жартаваў ён. Сапраўды. Гэта і меў на ўвазе, што бачыць ён нас больш не хоча. І няма чаго нам свяціцца ў ягоным клубе. Тым больш побач з ім. Добра, мы зараз знаходзімся. Мы знаходзімся на Уоллесен-стрит, Санта-Доминго. Уоллесен-стрит, вось. А нам на мегабілдинг. Значыцца так. Сістэма такая, што нам трэба сесці на чырвона. А з чырвонай паехаць на перасесці на аранжавую. На Сарасці and Republic. Не, на Александр-стрит. Всё. Чырвоная, потом оранжевая. А не. Не. Занадто просто. Так, пачакай. Я пагляджу, што ты маеш на ўвазе. Чырвоны крашер. Што гэта? Што ты маеш на ўвазе? У мяне ўжо столькі ўсяго, што я нават і не ведаю, дзе ў мяне што было. Калі ласачку, удакладні, што ты маеш на ўвазе. Выбачаюся. Амстаф. Вось гэта ты маеш на ўвазе. Не, гэта даецца
тым, хто падпісаны зараз на Amazon Prime. Калі ты можаш падпісацца на Amazon Prime, я не ведаю, колькі ён каштуе ва ўкраіне, вось, але, ну, у Польшы, дзе я зараз знаходжуся, ён даволі танны. Карацей, можна падпісацца і атрымаць код на вось гэту пушку. Яго толькі так можна атрымаць, наколькі я зразумела. Вось з рэлізу Phantom Liberty штомесяц амаль што ў Amazon Prime раздавалася бясплатная зброя, ну, бясплатна, ну, для кіберпанку. І гэта трэцяя, апошняя. Добра, памятаю чырвоны Александр-стрит, а потым... мы можам... Так. А потым на аранжавую на... ехаць з Санта-Домінго да Вотсона, все правильно. Поехали. Калі ласка. Ну шо? Що ти там казатаєш собі у носі, дід? Нормально. О, ось гэтая песня мне дуже подобається. Класная. Что? Гэта у цябе нож быў? Ты нормально? Ты не чуў? Там казалі, там кажуць, што у метро аніякая зброя. Ты ляснуты? Яшчэ і сядзіць вось гэта. Ты што там свае яйкі так прышчыміць баішся, што так ногі свае расцягнуў? Жесть. О, вось гэта я ў метро. Всё, песня скончылася. Не. Ну, база, разумееш? Гэта самае цікавае, што тут ё. Котак мы не знайшлі, таму вось катаемся на метро. Дарэчы, блін, я пра котак яшчэ падумала, я бачыла яшчэ котку, як Нібблс у Доктауне, каля Тэра Когніты. Ну, але я ўжо шчыра не гэтым разам. Карацей, хутчэй за ўсё яшчэ ў чацвер пастрымлю кіберпанк, напэўна, не ведаю. Вось, магчыма. І, мабыць, там яшчэ паглядзім. Ці не. На тое, што мы не паспелі паглядзець зараз. Я не чакала, што тут будзе столькі ўсяго, што... І што увогуле знайсці новы контент будзе настолькі складана, некаторы новы контент, настолькі складана, што на гэта спатрэбіцца вось столькі часу. І едзем. Во! Комбат Сайбервер, а ў яго вось нож. Куды ты схавай яго, божухна, вы бачылі? Нормально, дед? Ой, яшчэ на гэтага чала глядзіць. Ты ок, дед? Дед, спірдалі, калі ласка, мне некомфортно з тобой ехаць у одным вагоне. Капздец. О, цікава, калі скриншотики рабіць. Толькі ад першай асобы. Зразумела. Ну, добра. Не, мне на Александр-стрит. Next stop. Sarasti and Republic.
music for a smooth ride. The hour of the wolf is at hand, and it brings the... Не та... Это не то. А вот теперь то показывается. Ха. Дивно. Bringing you the most current music. We are Vexostrom! Капец, как это дед. Варює просто. Він тут зараз зареже когось. Какая зараз... О, полночь. Ну, файно, що тут метро працює 24/7, як я зрозуміла, і ось полночь, облачно, і воно нормально. Ну, доедем до хаты. Это не то, что у Менску. Ось уже у такий час сцикатно у метро ехать. Вы не ведаешь, ты доедешь на тени. Ну что, наступне повинно быть Александр-стрит. Файно. Давайте. Не буду... Гляди на мою дупу, дед. Только не зашмат. Приласка. Alexander Street. Stand clear of the doors. Do not block exits. Это я не блокую. Я стою себе просто ось сбоку. You're now at Alexander Street. Дякую. Ні, що я не з того боку стояла, или окей. И нам теперь на оранжевую. Не. Ось нам з Вестбрука на Уотсон. Так, все правильно, мы в сторону Уотсона едем. Поехали. Нормально, на вот эскалатор ее. Ну и срач тут. Ты кто такие? Некий загадковый чал. Ну, ковбой некий. Hello and welcome to N54 News. We begin with distressing reports from the Badlands. A Militech humanitarian convoy was attacked by a ruthless band of Добре, я коли дверей постою. Мені ще одно на наступне виходить, напевно. Ну, ось після Александр-стрит іде мегабілдинг. Так цікаво гэта метро даследаваць, я просто не могу. Реально можно просто было увесь стрим на метро кататься, и было бы достаточно весело. Вельмі круто. Яшчэ даволі зручна, што тут станцыі, калі яны падвоеныя ці патроеныя, яны называюцца аднолькава, тому што ў рэальным метро яны б усе называліся па-іншаму, по-рознаму, напэўна. Ну, ва ўсялякім выпадку у Менскім, так. І тут, хутчэй за ўсё, можна было б з глузду з'ехаць. Добра. Persons intending to relocate there must first find a sponsor from among WCS affiliated companies.
Знову некая страляніна. Божухна, вы дадите мне нормально доехать до хаты? Какого вы там едете? Все мне. Все я. Я просто с рыдлёвочкой постою, как их деморализовать. Все, готовы. Воин, да нема за что. Я просто залутаюсь трошки. Не звертайте уваги. О, не, добре. З вашого я не буду лутатися, а то я ще не так зрозуміють. А. Я пішла. Сподіваюся, що тепер тут не буде ніякої гэтай бязглуздзіцы, калі я да хаты буду вяртацца. Сачыце тут. Kaboom! Soy es el Machistador, an explosion of taste! Нормально. Доехали. Ну что, калі хтосьці тут яшчэ кажыце, дзе котка. Будзем зараз угадваць. І яна ўжо вось дзерла канапу. Таму я думаю, яна зараз недзе каля ракавіны. Ці срэ. Калі ў кагосьці у вас ёсць нейкія здагадкі іншыя, дзяліцеся, зараз праверым. Мабыць, коткі дзесьці тут таксама. О, прышпільна. Калі адсюль скокнуць, то можна і памерць, напэўна. Спіць. Вось будзе файна, калі яна спіць, тады я ну, я і без гэтага пойду спаць, вядома. Але будзе вельмі у тэму. Дужа. Вось цікава. Ну, яны дакладна не ў гэтым мехабілдингу павінны быць. Гэта будзе занадта проста. Таму, я думаю, калі я не забудуся, то наступным разам, калі я буду даследаваць гэтую тэму, трэба будзе пайсці вось у тэракагніту, дзе я бачыла котку. Магчыма, яе можна будзе ўзяць. За тое, што котка ў душы ці ў душы. Гэта файны варыянт, яна там можа быць. Яе там вельмі даўно не было. Ну што, ўсё, зараз даведаемся. Нибблс. Нибблс. Я чую мяу. Чую кау. І ну яна амаль спіць, яна знову на канапе. Вы чуеце? Чакайце, я вам гучней зраблю, каб вы пачулі, як яна мурчыць.
Вы чуете? О, гэта такі маленечкі мяў, яна проста стамілася ўжо. Яна стамілася. О, ну всё, карацей, коцечка стамілася. Ну, яна прыгажунечка 100%, лепшая котка у кіберпанку. Так, цяпер галоўнае пытанне, ці хтосьці з нашых яшчэ стрыміць ці не? Ідзе мой тэлефон, каб зараз праверыць і пакінуць вам котку, каб вы яшчэ яе паслухалі. Халера, а дзе? А, Шаграэль, окей. А, секунду. Знайшла. Все. Карацей. Ось коточка. Все цмокніце яе всім буську. Все перадайце буську котцам. І пойдзем да каточка. Ну, Ліжа. Ліжа канапу. Яна нешта там шукае. Яе даследніцкая дзейнасць. Вынаходніцкая. Добра. На котачку паглядзелі. Цяперака можна ісці да іншага каточка. Стрымерскага. Нешта я туплю ўжо жесть. Добра, дзякую вам вялікі за тое, што завіталі на гэты стрым. Ён аказаўся больш працяглы, чым я разлічвала. Вось, але было вельмі утульна і вельмі класна. І што я магу сказаць у выніку? Ну, блин, мне здаецца, па мне зразумела, што мне вельмі падабаецца гэты апдейт, вельмі класны контент. Прыкра, што мы яшчэ не высветлілі, што там з коткамі яны прыдумалі. Але я спадзяюся, што мы высветлім, калі я яшчэ буду яго стрыміць у чацвер. Магчыма, хутчэй за ўсё я буду стрыміць яго ў чацвер. Кіберпанк я маю на ўвазе. Вось, таму у нас яшчэ будзе шанец паглядзець. Таму вельмі крута, што мы ўбачылі метро і вось новую машыну. І штосьці мы яшчэ ўбачылі, ўжо забылася, але окей, там дробязі. Карацей, дзякуем вам вялікі, дабраноч, салодзенькіх вам сноў і сустрэнемся ў чацвер. А цяпер, хто хоча, можа далучыцца да рэйду. Всё.